Ну што, сябры, дачакаліся. Афіцыйны футбол вяртаецца ў нашу прастору. І сёння ў еўрапейскіх чэмпіянатах ёсць два матчы вартыя ўвагі. Гэта апошні матч Юргена Клопа на чале Ліверпуля. І матч, які будзем назіраць мы сёння з вами, гэта Трактар прымае Крумкачы. Сённяшні матч для вас пракаментую я, Алексей Борисевич і Ілля Кураленко. Вітаю, Ілля. Прывітанне, Алексей, прывітанне, шаноўнае спадарства. Сёння... Граюць Крумкачы, нельга нас перамагчы. Наконец-то граюць Крумкачы. І спадзяемся, нельга нас перамагчы. І спадзяемся, што паглядзім мы прыгожы матч і пракаментуем яго так жа прыгожа. Ну, все гэтаму спрыяе, да, на дворе будзем шчырым спрыяння, але назіралі вы, я думаю, прагнозы, бачылі, што магчымыя маланкі, там, дажджы. Карацей, непрадказальны матч можа сёння атрымацца, але я думаю, як і вам, гэтаксама і нам, гэта ўжо ў меншай ступені цікава. Нам цікава, што, здаецца, ў рэшце-рэшт мы ўсё ж такі дачакаліся старту афіцыйнага чэмпіяната Беларусі па футболе ў другой лізе. Мінскі дывізіён, калі не блытаю я, столькі сябры было гэтых пературбацый. Нагадаю, што ад пачатку мусілі мы гуляць у дывізіёне поўнач, да. Вось, потым што ў нас быў інкі, мяняўся фармат, павінны былі гуляць у якім дывізіёне, у дывізіёне ўсход, калі не блытаю я, да. Штосьці такое было, Алексей, але ж будзем гуляць у мінскім дывізіёне. І сёння першая гульня супраць Трактара аўтазаводца на дамашнім полі Трактара. И вот начинается матч, наконец-то. Ну что, начнем с стартовых складов, начнем с нашего клуба. Давай я начну, Леша. Первый номер Виталий Зигмантович, брамник, третий Микита Осянник, пятый Януш Ладуцька, сёмый Коскина Миката, восьмый Арсень Стариков, 10-й Илья Зайцев, 16-й Евген Гордейчик, 18-й Алексей Баранов, 21-й Евген Елизаренко, 33-й Данил Дорожко, 83-й Тимофей Мельник, головный тренер команды Сергей Козека. Да, тады я агучу стартавы склад аўтазаводца Трактар на гэты матч. Трактар згуляе гэты матч у наступным складзе. Брама абараняе нумар 83 Ягор Кириллов, далей нумар 1 Роман Бурец, другі Александр Данилик, 4-й капітан команды Антон Сребненко, 7-й Микита Дудо, 8-й Илья Козловский, 10-й Дмитрий Купневский, 19-й Илья Джугир, 21-й Андрей Лапшин, 29-й Илья Трачинский и 88-й Денис Ходоров. Головный тренер команды Александр Ферачев. Илья Зайцев, калі не памыляюся, б'ю. Да, і сябры побачым мы ўжо літаральна на трэцяй хвіліне матча. Першы кутнік у гэтай гульні. Давай адзначым тое, што першы кутнік у гэтым сезоне застаецца за нашай камандай. Мы будзем лічыць гэта добрым знакам. Гэтак жа сама лічу добрым знакам тое, што летась таксама першы матч, першы тур чэмпіяната каментавалі мы з табою. Ты матчы перамаглі мы з Дюшарба ПСТ Динамо ў складаны матч з лікам 3-1. Сёння не буду супраць, калі матч скончыцца з такім жа лікам. Галоўнае, каб на карысць нашай каманды. Удар. Здаецца, мусіць быць яшчэ адзін кутнік, да, пра гэта сігналізуе галоўны арбітр. Між тым, давай зірнем у пратакол, і мы часта з табой забываемся, абвесцім брыгаду, якая абслугоўвае гэты матч, толькі зробім гэта трошку пазней у бліжэйшай паўзе, бо я думаю, зараз зусім неўзабаве мы пабачым паўторнае выкананне кутніка. Хто каля сцяжка? Мусіць быць гэта Мікіта Осянник, так? Знову верхом выконвае эту падачу, гуляе на выхадзе Ягор Кириллов. Што, чый падбор? Падбор за Асеннем Стариком, але лепш бы Сеня гэта не рабіў. Мусіць такі ведаць удар, як кажуць, каб не нарвацца на контратаку, да? Так, але ж трэба, я лічу, Арсеню Старикову біць, бо ў яго гэта нядрэнна атрымліваецца. Ну што, прадставіш брыгаду арбітру, якая сённяшні матч абслугоўвае? Так, галоўны суддзя Сергей Набокін, першы памочнік суддзі Анастасія Данченко, другі памочнік суддзі Юрый Незавец, 4-й суддзя Данила Тараханович і інспектор Дмитрий Семёнов. Я скажу, шмат новых імёнаў, да, якраз такі у складзе арбітрскай брыгады. Вось, ну ладно, тым цікавей нам будзе назіраць за сённяшні матч. Спадзяюся, што апошні раз это быў, калі мы прыгадалі прозвішчы суддзяў. Трактар спрабуе выйсці ў сваю першую атаку. І што?
Могли відкривати лік зараз футболіста автозаводця Номер трактора. 7. Микита Дудо, добре нам знайомий чоловік, який подарив крумкачам путівку у чвертьфінал. Нагадаю, що менавіта Микита Дудо не реалізував свій післяматчевий пенальті у той самій перестрілці на царі БДУ, і крумкачі крочили далі у півфінал, пробачте сябри, да, де ми пройшли Стенлес. Пам'ятаєте ви, з чим скончилося це супротистояння проходом крумкачов у фінал, де на великий жаль, другий год запар ми зазнали поразу гэтым разом у серії післяматчевих пенальті від Партизана. Атака Крумкачов зараз левым флангом. Офсайд фиксирует судья. Все ты помнишь, Леша? И что Дудо не забил, и что мы не перемогли у финале. Але ж будем глядеть у будучыню и верить, что у финале у гэтым годзе мы выиграем. Да, ну слухай, для того, каб выйсці ў фінал, трэба ще зразумець, якім фармаце будзе адбывацца гэты турнір, бо пакуль я канчатковага рэгламенту фармату нічого такого не бачу. Таму, сябры, калі маеце такую інфармацыю, дзяліцеся, буду рады прачытаць, даведацца, хаця ўсё вельмі непастаянна і нестабільна. Таму пакуль гуляем рэгулярны чэмпіянат. Вось, нават у тым жа першым туры вы, я думаю, у курсе таксама сочыце за футболом, што з 5 запланаваных матчаў зараз мы граем толькі другі матч, астатнія 3 матчы так і не адбыліся, калі што. Пра гэта згадаем, напэўна, трошку пазней, калі будзе на тое магчымасці паўзы. Нагадаю толькі што дагэтуль у гэтым туры адбыўся матч паміж Юні Ікс-Лапс, менавіта так будзе называцца ў гэтым сезоне гэты мінскі клуб, дзе яны згулялі супраць Дюшарба ФСТ Дынама і зазналі упэўненую перамогу з лікам 3-0. Цікава, што ў тым матчы 2 галы забіў былы футбаліст аўтазаводца трактара Роман Сідарович, які добра папіў крыві ў нашых футбалістаў, насаліў нашым брамнікам, пра гэта пазней была така аўтазаводца, якая на вялікі жаль для заўзятараў гэтай каманды, калі такія ёсць, скончылася нічым. Далее, давай вызначымся, як мы будзем сёння ўсё ж таки суперніка называць. Я не згодны, што раз называць іх аўтазаводзец трактар, язык запляцецца. Ось, мусіць будем скарачаць да трактара, спадзяюся, заўзятары гэтай каманды не пакрыўдзяцца і прабачаць нам такую фамільярнасць трошку, хаця у соцсетках моцна так крыўдуюць, калі нейкія згадкі пра трактары, не пра аўтазаводзец трактар ідуць, пераканаўся я. І трэба казаць аўтазаводзец трактар дома. Ну, менавіта, да. Кажуць, што трактара ўжо не існуе. Ну што, 88-х Адаронак прапускае мяч далей на 21-га нумара. І што, далёкі удар, з якім спраўляецца Віталь Зігмантович. Але нічого страшного, бо наша прекрасная арбітрэса сённяшняя, паглядзім, як эту спадарыню клічуць, фіксуе становішча па-за гульнёй. Ну, Да, гэта была Анастасія Данченко, калі што, да. Бач, некалькі разоў цягам міжсезонкі у нас матчы абслугоўвалі жанчыны, і сёння таксама гэты матч не выключэнне. Добрая тэндэнцыя, лічу я. Так, добры быў стрэл, упэўнена адбіў наш брамнік, але ж быў адскок. Упэўнена я перад сабою, трэба ж бок, здаецца, так, па азах нейкіх брамніцкіх адбіваць мяч, а не перад сабой не вялікім ведаеш, не заўжды гэта атрымліваецца, часам трэба проста адбіць, і гэта галоўнае. Да, бачу Аўсянніка на левым флангу абароны і прыгадвае мінулы матч гэтых каманд на гэтым самым стадыёне. Я нагадаю, што сённяшні матч мы з вами назіраем на стадыёне футбольнага клуба Мінск на Маяковцы. Коцка прадвінуў на Старыкова. Старыкову штрафную. Не атрымалася ў Аўсянніка гэтая падача, да, мяккая, прыемная, але заходзіць яна за лінію брамы і будзе выконваць увод мяча ад свае брамы Ягор Кірылаў. Памятаю мы этого брамніка па мінулым сезоне, да, з'явіўся ён у другім коле ў складзе гэтай каманды. Калі не памыляюся, за страўца прыйшоў, выклікаўся нават у юнацкія зборныя Беларусі. Ось, але па маіх ўражаннях з мінулого сезона так ён люблю папажарыць у сваёй штрафной. Памятаеш ты таксама гэтыя матчы? Я таксама памятаю такое, але ж все ж таки перспектыўны брамнік, і часам ён выдаваў удалыя сейвы, таму сёння пабачым, як ён згуляе. Ось і памылка ў перадачах, да, ад футбалістаў трактара, але памылка на памылку адказваюць нашы. І што, трэба абараняцца, бо маюць колькісную перавагу на гэтым кавалку поля футбалісты трактара. І што, 29-й Трачынскі падобны гэта цягне, дае мяч на Дудо, і Януш упэўнена выбівае мяч, пабачым, мусіць першы кутнік у выкананні футбалістаў аўтазаводца. Упэўнена грае Януш.
І давай зараз значимо, побачимо що- кутник. Да, давай значимо, що сьогодні у стартовому складі трактора присутнічають знайомі нам прозвища, в сенсі ті футболісти, які раніше виступали за Крумкачі. Про це можна буде згадати пізніше. Бачу, два футболісти йдуть на кут поля і будуть рихтувати виконання цього стандартного становища своєї команди. Одного ми познаємо докладно. Номер перший Роман Бурець, у якого не отрималося невідомо що у Бумпромі, і тепер він футболіст автозаводця «Трактор». Як не отрималося у Романа у Бумпромі, так і не отрималася подача у цій ситуації. І що? На ровном месте помыляется Овсяник, или не скористались этой помылкой футболиста автозаводца, и левым флангом выходим в атаку. Дорожка на Зайцева, шукая адресата, але отримлює ззаду по ногах Зайцева. Але не фіксує порушення правил у цій ситуації головний арбітр сьогоднішнього матчу. Денис Ходорон, який, здалося нам, порушав правила, але ж ні. Гульня протягується. Некая тики-така була поміж Зайцевим і Дорожка, яка нічим не скончилася. Роман Бурець знову невдало. Что, нам отсюда здавалося, що було становище поза гульнёю, или не уздымаешь тяжок арбитреса в этой ситуации? Калі шчыра казаць, што Роман Бурець і, на мой погляд, перспектыўны гулец. Уже не молодый. Ну так, заўжды перспектыўны, так ён быў, але ж чаму не загуляў, невядома, але на фоне другой лігі ён адзін з лепшых гульцоў, і я лічу так, таму... Слухай, калі я даведаўся тых грошай, які Роман атрымліваў у Бумпроме, я, конечно, здзівіўся, да, што яму замінала заставацца там, гуляць футбол, развівацца, ну, але ж ладно, это справа ягоная, так бы мовіць. Ну, цікава, адкуль ты даведаўся, які ён грошы атрымліваў. У падатковую схадзіў. Ладно, назіраем за падачай з кутніка, і што? Здаецца, упэўнена, на выкаце гуляе Віталій Загмантович у гэтай сітуацыі. Прыемнае ўражанне пакідае па сабе Віталій у апошніх матчаў, давай прызнаем гэта, бо пазней пра гэта, бо ёсць магчымасць выйсці ў контратаку. Цапнуць Зайцев. Ну! І што, маглі адкрываць лік нашы футбалісты ў гэтай сітуацыі, але штанга ратуе трактар ад таго, каб займець на сваім рахунку мяч у сваёй сетцы. Сфармулюем гэта так. Ілля Зайцев высокаякасна пачынае гэты матч, ужо шмат цікавых і крутых дзеянняў ён зрабіў, таму гэта штанга магла быць галом, але ж гэта не гол. Да, яшчэ адна магчымасць выйсці ў атаку у Крумкачоў, памыляецца ў перадачы Елізаренка, але паўторным дотыкам перспектыўна выводзіў наперад якраз такі Даніла Дорожку. Ну, пра Зайцева ты кажаш, здаецца, Зайцев это найлепшы наш футбаліст па сістэме гол плюс пас вось за гэтыя самыя 12 таварыскіх гульняў. Нагадай, колькі атрымалася яму набраць. Так, зараз скажу я. Зайцев 4+7. Гэта найлепшы паказнік, таксама у Дорожка 5+1, у Коскі 1+3. Карацей, 11 выніковых балаў на рахунку гэтага футбаліста. Я пра Іллю Зайцева такім чынам лічу, што кожны матч ён рабіў нейкае выніковае дзеянне, да. Ну, амаль кожны, так. Спадзяюся, што сёння, да, ставілі нехта на гол, я ставіў на тотал 2,5 ад Іллі Зайцева. Паглядзім, чым адзначыцца гэты футбаліст, ужо шанец у яго быў. Я думаю, не апошні. Штурхае ў спіну Евген Елізаренка. Так, я таксама нічога не ўбачыў, але ж фіксуюць фол. І на газоне апынуўся капітан каманды Антон Срыбненко, звыш дасведчаны футбаліст, 87-го года народжання. Давай значым, што «Трактар» такая досыць каманда ва ўзросце, аб'ектыўна. Хапае футбалістаў, як нам перад матчам сказалі, 25+, то бок досыць дасведчаных. Так, яшчэ можна сказаць, што «Трактар» правёў 5 таварыскіх гульняў, мы 12, таму і мы маладзей, і мы больш гатовыя фізічна, таму спадзяюся, што на 70 плюс хвілінах мы пакажам футбол лепей і заб'ем некалькі галоў за кошт маладосці і фізіцы. Ну да, згадаў ты 5 таварыскіх матчаў «Трактара». Я думаю, сябры, добра вы знаёмы з тымі таварыскімі гульнямі, якія ўдалося згуляць Крумкачам перад сезонам, да? А ў паўзе распавяду вам пра тое, якія матчы згулялі футбалісты «Трактара». Пазней пра гэта Старікаў, куды? На намікату, але нашмат вышэй пашоў гэты мяч, чым трэба было. Так, якраз фанаты аб'яўлялі склад каманды і быў аб'яўлены Коскі наміката і мог забіваць. Гэта было б вельмі прыгожа для трансляцыі, але ж не атрымалася. А пакуль траўма у футбаліста аўтазаводца «Трактара».
Ну не будем казаць, так спяшацца з высновамі траўмы ці не, але прылёг на газон это дакладна. Зараз паназіраем, ці хопіць яму проста медычнай дапамогі, ці спатрэбіцца ўжо замену. Ладно, пакуль ёсць такая пауза, давай трошку свае канспекты зазірну. 5 таварыскіх матчаў, да. Я адкапаў у інтэрнетах толькі 4, таму распавяду пра іх. Была таварыская гульня супраць Мінска-2, скончыўся паразай з лікам 1-5. Была таварыская гульня супраць Юнікс Лабс, скончыўся паразай з лікам 1-4. Была таварыская гульня супраць Крумкачоў, скончылася з лікам 3-5, не на карысць трактара зноў жа. І была яшчэ адна таварыская гульня ў Полацку з Полацкам 2019. Той матч ужо скончыўся ў рэшце-рэшт на карысць футбольнага клуба «Аўтазаводзец Трактар» з лікам 5-2. Хаця бачым, не ўсё так станоўча і яскрава у таварыскіх гульнях было у «Аўтазаводца Трактар». Так, у Крумкачова все было лепей, але ж, здаецца, траўма у гульца Трактара, ён за полем, і зараз плануе выйсці на замену гулец Трактара, калі мне не замінае гэта Іван Крыжанеўскі, футбаліст, які ў прошлым сезоне гуляў за нас, але ж паразмаўляем пра гэта, калі ён выйдзе. І што, Трачынскі паручаў правілы на аўсяннікаў. Пра гэта пазней, бо ідзем у атаку. Мы, Сеня Старыкаў шукае адресата, знаходзіць Даніло Дорожка, нумар 21, Елизаренко убирае мяч пад сябе, абыграў аднаго, другого абыграць не атрымалася. І што, фіксуе рэшт-рэшт парушэнне правил галоўны арбітр сустрэчы. І ў рэшце-рэшт прачынаецца і звяртае увагу на тое, што ляжыць на газоне футбаліст Крумкачоў. Гэта хто? Трэці нумар Мікіта Аўсяннік. Да, трошку змяніў стрыжку, я так бачу, ці мне здаецца, Мікіта Аўсянік. Крыху падстрыгся, здаецца. Да, трошку падлабызалі хлопцы. І што? Замена такі адбудзецца. Іван Крыжанеўскі. Замест каго бакавы рэзервовы арбітр настолькі ўдала паказвае тыя лічбы, што я нават і не пабачыў. Такіх і не было. Не, была, вунь лічба ёсць, да, толькі ён паказаў Там зелёная. Чырвоны, здаецца, не было, была зеленая. Хто выходит? Крыжанеўскім уже настреляйте. Ладно, звернем мы з тобой увагу, пакрысе дакавыляе да лавы запасных футбалістаў, якога замянілі. Так, вось, калі ты казаў пра таварыскія гульні Трактара, і ўсё ж такі мы крыху замецілі, што склады каманд Трактара на таварыскія гульні на сёння крыху розныя, таму, мабыць, сёння каманда мацнее, але вось ужо замена, якую не планаваў трэнер. Іван Крыжанеўскі хоць і малады гуляц, але не вельмі вопытны, таму можна, думаю, за кошт гэтага і прорывацца ў іх штрафную і забіваць галы. Да, Аўсянік на левым флангу аддае ў цэнтр на Баранова, да, не памыляюся я. Елизаренко вяртае мяч назад у цэнтр абароны на Евгена Гардзейчыка. Слухай, нешта я не бачу капітанскай павязкі на руцэ Януша Ладуцкі, хіба не ён сёння капітан? Вось, я таксама хацеў сказаць, ўсё ж такі ён капітан по нашай заявцы, так, по пратаколе, а так нічым паспяховым гэта атака не скончылася. Так, капітан сёння Януш Ладуцька, вось віцэ-капітаны ў нашым складзе гэта Ілля Зайцаў і Сергей Лынько. Сергей Лынько сёння сядзіць на замене. Вось, не бачна нам. Номер 8 замянілі. Такім чынам Ілля Казлоўскі поле пакінуў. Былы футбаліст Макс Лайна, калі не памыляюся я, заступіў сваё месца Івану Крыжанеўскаму. Да, мінулы сезон правёў цэлы адзін матч у складзе Крумкачоў Іван Крыжанеўскі, нічым, так бы мовіць, добрым не адзначыўся. Ну, здаецца, не поўны матч, так, там хвілін. Што, Бурец змагаецца з Гардзейчыкам. Женю трэба шчыльна абараняцца супраць гэтага футбаліста, і трэба падстрахоўка. Я думаю, да, так і ёсць. Дапамагае яму свой жа футбаліст. І што, чым сітуацыя скончылася? Кутнікам на карысць аўтазаводца. Ну, карацей, да, бачым мы, што апошнія хвіліны выраўнялася гэтая гульня. Ёсць вастрыня як ля адной, так і ля другой брамы. Я думаю, нейтральным заўзятарам нашмат цікавей назіраць такой футбол, чым калі б гулялі, так бы мовіць, у одну калітку. Так, пакуль што не бачылі мы галоў, але ж футбол цікавы. Цікавей за шматлікія таварыскія гульні, скажем так.
Не разбираются наши футболисты, хотя было вельмі небяспечна в этой ситуации. Хадаронок помыляется, не трапляя по мячы. З ім змагаецца хто? Ілля Зайцаў. Хто выйдзе пераможцаў з гэтай дуэлі? Зайцаў на дорожку, але той выпускае мяч за бакавую, і на вялікі жаль аут не на нашу карысць, не губляе ні хвіліны, ні секунды. Аўтазаводзец, але памыляюцца ў простай сітуацыі, і ўжо крумкачы мусяць выходзіць у сваю атаку. Наміката разбіраецца, але небяспечна аддае назад, там Ладучка. Хто зробіць? Разбираются на правом флангу наши футболисты. И что, дорожка тягне мяч наперед, кто будет ягоным адресатом? Сеня Стариков, мяч уже на левом флангу. Елизаренко может и ударить оттуль, але передає мяч на Овсянника, лепш бы Овсянник, да, гэтага мяча не кранаў. Нешта ведаеш сёння падачы не атрымліваюцца у наших футболістаў. Дзве няўдалыя бачылі мы збоку Сені Старика, і зараз не утрымалася падача ў Ты думаешь, зараз была падача? Я думаю, зараз гэта быў стрэл. Ну да, флешбеки з мінулого сезона, памятаеш, калі з падобнай пазіцыі, такім дакладным більярдным стрэлам Мікіта Овсяннік адкрыў лік у матчы супраць Трактара, да. Той матч, нагадаю, скончыўся з лікам 1-1, а ўдома нарцары згулялі мы ўжо 2-2 і, нагадаю, серыі пенальці перамаглі такі Трактар. Агулам можна так падвесці трошачку вынік і згадаць, якая ж гісторыя супрацьстаяння ў гэтых двух каманд, калі будзе дазваляць сітуацыя на поле. Пакуль што ў цэнтры поля трымаем мяч. Овсянник. На Елизаренко, якого регулярно сьогодні задейничают наши футболисты. Такие дядька на поле, что он, что Януш Ладуцька, досвідчені футболисты. Янушу за 30, Елизаренку каля 30. Скажи шчыра, не памятаю, колькі гадоў дорожка. Ты ведаеш? Не, молодый зусім футболист, можна зазірнуць у протокол. Ось. Пакуль што... 2001 года народження, то бок йому 22 зараз, ще 23 не сповнилося. Так, тому два таких дядьки на полі. І Януш так само доволі не вельмі-то і стары. Тому... Хотя нагадаем, да, у команде Мянушка у Януша это дед. Что, ёсць, ну ёсць же парушэнне, але дае магчымасць працягнуць гэтую сітуацыю якраз таки нашим футболістам галоўны арбітр, але яны гэтым не карыстаюцца. Айковскі прэсінгуе на флангу футболістаў Трактара, Овсянник перадае на Сеню. Што, Сеня будзе біць? Не, шукае адресата для перадачы. Зайцаў, злева зноў Овсянник, будзе падача? Не, вяртае мяч у цэнтр на Сеню. Так, трошку назад вяртаюць гэты мяч футболісты Крумкачоў і Елизаренко. Ужо хочацца пабачыць удар. Удар, дзе удар? Ужо добрыя 2 десяткі дакладных перадач на гэтым кавалку поля мы з тобой пабачылі. Ужо, можа, і 3. Шкада, што няма у нас розных метрик, каб пабачыць гэта. І што, дорожка прыкладаецца, але робіць гэта трошку недакладна. Чуеце вы, я думаю, сябры ў мікрафоны, авакцыі, якія даносяцца з трыбуна. Ужо шмат было крыкаў «Біце, біце, біце». Толькі зараз я заўважыў, што ў Сергея Казекі-то новая прычоска, сябры, будзе трапляць ён у трансляцыю, звярніце на гэту увагу. Трошку пафарбаваўся. Толькі зараз ты убачыў новую прычоску, гэта 20-я хвіліна, значыць, футбол цікавы. Ці Сергей Казека з лавы проста не падымаўся, не было нагоды для таго. Так, але ж так, такая цікі-така адбылася зараз ад каманды Крумкачоў, але вось чытаў я ад заўзятарам Крумкачоў, што тактыка падобная да Рэалу. У нашай каманды ўжо другі ці нават трэці год. Таму... Ну да, толькі Рэал свае фіналы забірае пераважна, а мы пакуль у фіналах так сябе адчуваем. Зайцаў адбірае гэты мяч, аддае на Овсянніка, і што, трэба не памыляцца, бо небяспечна на сваёй траціне поля аддаваць недакладныя перадачы. Што, дорожка сустракаецца з мячом, хто будзе адресатам этой перадачы? Гулец Трактара, але ж там фол ад Намікаты фіксуе арбітр. Спадзяемся, што ўсё ў парадку з футбалістам Трактара. Да, пакуль ёсць пауза, зноў жа прыгадаю я статыстыку супрацьстаяння гэтых двух каманд. Яна налічвае 7 афіцыйных матчаў. 2 перамогі зазналі Крумкачы, 4 нічыі, ажно 4 нічыі. То бок сёння вельмі верагодны вынік гэтага матча, гэта нічыя. І 1 параза на рахунку Крумкачоў. Розніца мячоў таксама на карысць нашай каманды 17-12. Хаця давай адзначым, што у Трактара на цяперашні момант 5-матчавая серія без паразу супраць Крумкачоў.
Так само варта адзначыць, 5 матчаў не прайграюць яны нам. Так, але ж была, ну, не перамога, але ж Прайшлі мы далей, да, абодва матчы. Гэта галоўнае, ведаеш? Ну, Трактор, нагадаем, у минулым сезоне про это позднее, бо Дудо тягне мяч. И что, помыляется в этой ситуации, не атрымалось пройти нашего футболиста Елизаренко. Ляжыць на газоне Януш Ладучка, і трэба спыніць гэтую гульню галоўнаму арбітру. Сігналізуе ён, што трэба медычная дапамога нашаму капітану. І выбягае доктар нашай каманды, але ж гэта дырэктар нашай каманды. Гэта ж адміністратор нашай каманды, да. Калі трэба, бравнік нашай каманды. Але ж бравнікаў у нас шмат. Ну, ты кажаш шмат, а хто ў запасе сёння, здаецца? Хоміч. Кирилл Хоміч, да, аднаўляецца яшчэ траўма Алексей Дашкевич. Алексей Дашкевич сядзіць ля нас з табой крыху па-за намі. Таму я спытаў, ужо трэніруецца і хутка будзе ў заяўцы. Да, Януш падымаецца з газона і трошку так кульгаючы, перамінаючыся з нагі на нагу, пакідае поле, каб дачакацца дазволу ад галоўнага арбітра матча, гэта Сергея Набокіна, атрымаць дазвол выйсці на поле. Ёсць капітанская павязка, але яна таксама белая ў колер формы. Таму мы з табой яе і не заўважылі. Всё правільна. Сёння капітан Януш Ладуцька. Да, дае дазвол вярнуцца Янушу на поле Сергей Набокін і гуляем ужо ў поўным складзе. Парушэнне правіл на Мікіце Дудо. Чым цікавы Мікіта Дудо для гэтай гісторыі супрацьстаянняў Крумкачова і Трактара? Гэта адзін з 3 найлепшых бамбардзіраў у супрацьстаянні гэтых дзвюх каманд. Таксама, ну, на ягоным рахунку, калі што, 3 мячы. Таксама 3 мячамі азначаліся Роман Сідарович і Александр Яцкевич. Але апошнія два ўжо не выступаюць за Крумкачы, за Трактар. Сідарович цяпер забівае за Юнікс Лабс. Ужо 2 мячы забіў матчы першага тура, а Яцкевич мусіць будзе гуляць за Макслайн 2 ў гэтым сезоне. Але мусіць і не будзе, пакуль што... Незразумела, да, што з Макслайном другім, і наогул, што ўсё ж такі з нашым мінскім дывізіёнам будзе адбывацца, але мы сёння свой матч гуляем. Сказаў ты пра капітанскую павязку белага колеру, як і форма наша белага колеру. Трэба сказаць, што гэта другі камплект формы нашай каманды белага колера. Прилятае зараз Роману Бурцу в этой ситуации. Это был стрел у голову. И в такой ситуации мусіць галоўны арбітр спыніць матч, пераканацца, што ўсё добра з Бурцом. Ну, Роман, да, таксама забіваў браму нашай каманды, але галоўны свой стрэл ён у мінулым сезоне не забіў. Памятаеце, сябры, вы тую саму серію пенальці, дзе Роман Бурец трапіў у папярэчыну нашай брамы. Такім чынам Крумкачы тую серію пенальці, у чарговы раз, нагадаю, пакінулі за сабой. Так, я пакуль скончу пра форму. Гэта форма белага колера. На ёй вы бачыце карціну Язэпа Драздовіча пад назвай «Мінск від збоку бальнічнага саду на плошчу Свабоды» 1919 года. Гэту форму ў якасці... Гэту форму прыдумаў футбаліст нашай каманды Константин Куін. Давай пазней, бо небяспечна магло быць, але Бурец зноў жа мусіць не аправіўся, не адчуняў ад удара ў галаву і не прайшоў нашага абаронцу. Ўжо Крумкачы маюць свой шанец выйсці ў сваю атаку. Что Баранов разбирается в этой ситуации, грамотно сгулял наш Алексей, и мяч уже справа, але при приеме мяча помыляется. Евгений Лизанько мусить есть у нас пауза, как скончить твою думку про форму. Форму гэтую прыдумаў футбаліст нашай каманды Константин Куімаў. Нашы футбалісты дапамагаюць і прыдумваць формы, і галы забіваць часам, да? І каментуюць таксама часам з намі. Таму яны, як гэта сказаць, цалкам у нашым клубе, і цікавыя ідэі таксама могуць прыдумаць па-за футбольным полем. Да, скажу шчыра, чакаю свой заробак я, бо хацеў бы замовіць сабе футболку як домашнюю, так і гасцявую, абедзве формы. На маю думку, атрымаліся шыкоўныя. Звярнулі ўвагу вы, сябры, на такія адмысловыя каўняры на форме нашай каманды. Гэта такая адсылка да формы сезона 2015, пазней пра гэта, бо
Можеш Могу продовжати. протягивать. Да, такая отсылка до формы сезона 2015, до такой першай сур'ёзнай формы Крумкачоў. Яна таксама была аздоблена вось такімі каўнерамі, якія вельмі стылёва выглядаюць. Што цікава ў гэтай форме, у гэтым сезоне намагаліся якраз такі дызайнеры зрабіць яе такой, каб яе можна было ўдала апрануць не толькі на стадыён, але і недзе у горадзе ці на сустрэчу нейкую прыйсці можна было ў ёй, каб вы не сароміліся пад джинсы тыя самыя, сабраць нейкі лук, які ўключаў бы вось гэту самую футболку. Крумкачоў, Сеня Старікаў, куды? В чарговы раз, трэці, ўжо няўдала, недакладная падача, перадача ад Сені Старікава. Сеня. Было шмат таварыскіх гульняў, але пакуль што, здаецца, не вельмі ёсць хімія у гэтых футбалістаў, якія на полі. Гэта быў добры навес ад Арсеня Старыкова, але ж нікога там не было. Не шыроко гулялі нашыя футбалісты ў нападзенні. Але ж, я думаю, пакуль што толькі 25-я хвіліна матчу, мне здаецца, прыстраляюцца і прывыкнуць адзін да аднаго нашы футбалісты сёння, і мне здаецца, ўсё ж такі пабачым мы галы ад нашай каманды. Да, згадаў ты Сеню Старікава, давай будзем шчырымі, Сеня так сабе адзначыўся ў міжсезонных матчах, аж на 2 ўдаленні паспеў, так бы мовіць, хлопатаць за, мусіць, 11 сваіх таварыскіх матчаў. Ось, 2 чырвоныя карткі на ягоным рахунку, хаця і галамі Сеня адзначаўся. Пра гэта пазней Бакоўскі шукае адрасата перадачы, але не знаходзіць Ілю Зайцева, падбіраем мы гэты мяч і другім тэмпам будзем заходзіць у гэтую атаку. Зноў з мячом Аўсянік, даўно мы не бачылі мяч на гэтым флангу. Бэра, Баранова, менавіта так называюць футбалісты Крумкачоў. Будзем і часам мы з вамі ўжываць гэтыя мянушкі. Так, казаў ты, што там 25-26 хвіліны на гадзінніку. Ну, давай так трошку падсумуем, што мы бачым першую палове тайма. Ну, мусіць, давай будзем шчырымі, роўны футбол мы назіраем. Без безлічы такой, без шматлікіх вострых момантаў, на вялікі жаль, хацелася б нам бачыць іх больш. Ось, але пакуль мусіць роўны футбол, і адна і другая каманда мелі шансы, каб выйсці наперад. Мусіць, самы яскравы момант быў у Ілі Зайцева, калі мяч трапіў у штангу, але былі і небяспечныя стрэлы пасля кутніка у футбалістаў Трактара. Так, крычыць фанат нашай каманды, што няма шырыны у нашых хлопцаў, трэба, каб гулялі шырэй. Ну, я таксама так лічу. А пакуль прэсінгуюць... Што, прилетае мяч да Ілі Джугіра. Джугіра, да. Нават не ведаю, як правільна паставіць націск, мусіць Джугіра. Так само футболіст, які паспеў пагуляць за Крумкачоў, было это ў сезоне 2019 года. Што, утрымалі мяч на поле, у тым ліку Іван Каржанеўскі да гэтага спрычыніўся, але Баранаў забірае гэты мяч і аддае пад кантроль нашага капітана Януша Ладуцкі. Ведаюць нашыя футбалісты, што і брамнік каманды Трактара, і Іван Каржанеўскі не вельмі вопытныя, і можна іх прэсінгаваць, таму гэта часта яны робяць. Да, незадаволеныя заўзятары на трыбунах гульнёй Сені Старікава, трошки переживаю за гэта я. І што, Бэра цягне мяч наперад, цягне, аддае направа на Елізаренку. Так добра мяч клаўся, што здавалася, можна і стрэліць з такой доўгай адлегласці, далёкай адлегласці, але мяч у Тимофея Мельніка. І што, знаходзіць ён? Бэра на Елізаренку, Зайцев, ну што? Суддзя перашкодзіў пасу. Зноў Елізаренко знаходзіць на Мікату, прарываецца Баранаў, цягне гэты мяч. Пенальці! Апынуўся на газоне, але да, здаецца, згодны я з галоўным арбітрам, што не было парушэння правіл у гэтай сітуацыі, і трэба абараняцца, і ўдала гэта робяць футбалісты нашай каманды. На тым флангу там мусіць быць... А не, это Евген Елізаренко. Пакуль што няма, мала удараў ад нашай каманды, мала стрэлаў, але шмат добрых пасоў, трэба, каб больш стрэлаў было. А пакуль што крыху... не супакоілася гульня, офсайд. Я таксама не ўбачыў офсайда. Далёка там яго, здаецца, не было. Ну ладно, будзем шчырымі, бакавы арбітр быў у лепшым становішчы, чым мы з табою. Таму будзем намагацца не крытыкаваць суддзяў, калі няма на тое відавочнейшай нагоды. Ну так, згодна з табой, але ж можаце
напісаць вы, сябры, ў каментарах, ці быў офсайд ці не. Калі ласка, прашу вас, каментуйце гэты матч. І зараз, или калі вы глядзіце гэты матч запісу, таксама падпісвайцеся на канал, ставце лайки, мабыць, колокольчик, таксама паставце гэта... Званочак. Так, гэта вельмі дапамагае нам у праглядах і ў цэлым клубу, каб папулярызаваць клуб Крумкачы. Таксама у апісанні пад відэо вы можете знайсці спасылку на донаты. Гэтую трансляцыю мы робім сваімі рукамі, таму і сваім абсталяваннем, якога у нас не вельмі хапае. Калі ласка, дапамагайце нам, калі хочаце глядзець футбол сваёй любімай каманды Крумкачы. Ну что, Елизаренко з мячом, наша команда перайшла ў атаку, трэба захаваць яго ў полі, робіць гэта Даніл Дорожка, давай, значит, уже не першы раз опускаецца ніжэй у пошуках гэта мяча Даніла. І што? Побачили мы вельмі небяспечны стрэл ад Тимофея Мельніка, калі не памыляюся я, і пляскаюць уладкі заўзятары на трыбунах. Ну, заўжды мы рады бачыць шмат удараў, дзе ёсць удары, там рана ці позна прыйдуць галы. Да, мусіць ужо ў нас 34-я хвіліна матчу стартавала, калі верыць майгу гадзінніку, і пачалі мы своечасова. Сябры, ну, то бок не так шмат часу застаецца да перапынку, і тым цікавей нам будзе з вами пабачыць, калі здолеюць адзначыцца галом нашыя футбалісты, а яны гэта ўжо рабілі якраз такі год таму у матчы на Маяковцы. На 43-й хвіліне сваім голам адзначыўся Мікіта Аўсянік. Можа сцэнар паўторыцца і сёння? Так, калі казаць пра гульню нашай каманды, здаецца 4-4-2, калі я зразумеў, што прыдумаў Сергей Казека з галоўным... Ведаеш, так хочеш сказаць, што прыйшло ў яго светлую галаву, да? Пасля таго, як Сергей Казека пафарбаваўся. Ладно, сочым за футболом, пра матч пред пазней. Старкаў дае налева на Аўсяніка, ёсць аператыўны прастор перад ім, можна прайсці, ляснуць па мячы, добра. Ілля Зайцев, добрая перадача. Што было? У каго была рука? Здаецца, я не убачыў руку. Я таксама не, але на трибунах падказваюць, што сапраўды рука была, значыць, паверым, што не памыляюцца ў гэтай сітуацыі. Ну і нашы футбалісты не спрачаюцца. Да. Ну добра. Распачынае атаку Вестхэм. Да, правильно азначыў ты. Сапраўды такая, сябры, я думаю, згодная форма, якая нагадвае форму лондонскіх малатабойцаў. Я чакаў, ці будзе новая форма в этом сезоне у Трактора. Так і ёсць! Зайцев перахапіў эту перадачу, і Дорожка мае прастору перад сабой, праходзіць аднаго, другога падае. Што, не фіксуе парушэнне правил у гэтай сітуацыі галоўны арбітр, і з мячом ужо футбалісты Трактора. Ну што, там нічога не было. А ў гэтай сітуацыі ўсё ж такі парушыў правілы на Джугіры, якраз такі Сеня Старыкаў. І сарваў тым самым перспектыўную контратаку аўтазаводца. Здаецца, крыху хутчэй мог прыдумваць штосьці Даніл Дорожка, напрыклад, даць пас на Іллю Зайцева. Здаецца, часам гэтага не хапае. Ну давай значым тое, што Дорожка ведае, як забіваць аўтазаводцу. У таварыскім матчы, які адбыўся, мусіць, 3 тыдні таму, перамаглі мы Трактор з лікам 5-3, ажно 3 галы было на рахунку якраз такі Даніла Дорожкі. Таму ён, так бы мовіць, спецыяліст па гэтай камандзе. Паглядзім, ці атрымаецца сёння адзначыцца галявымі дзеяннямі яму. Таксама ў тым матчы забіваў, хто б ты думаў, Ростислав Серы, які мусіць сёння ёсць на лаве запасных. Ростика мы чакаем на поле, верим, што і сёння ён мусіць адзначыцца голам. Так, давай, любім з табой часам рабіць нейкія стаўкі. Давай я пастаўлю на тое, што будзе замена Ростислав Серы замест Даніла Дорожкі. І? Ты проста канстатуеш гэты факт. Што я стаўлю на гэта, а ты... Пастаў свае вусы на гэты факт. Не. Тады не цікава. Тады я так не гуляю. Ладно, аўтазаводзец у сваёй атацы, мусім мы абараняцца. І трошку няўдала гэта робіць Мікіта Аўсянік, бо не выбівае мяч далёка, але яго забірае хто? Віталь Зыгмантович. І шукае, як мага хутчэй адрасата для гэтага мяча, але разыграю яго з самым блізкім да яго футбалістам Янушам Ладуцькам, і ўжо праз 3 кароткія перадачы, да, выходзім мы ў сваю атаку. Прыхожа на Коскіна Міката, мяч у Арсені Старыкова. Што ён прыдумае зараз? Вершыў не прыдумляць нічога звыш, аддае на Зайцева, той у цэнтр на
Овсянника. З м'ячом знову наш капітан Януш Ладуцька. Бера на Коске. Той знаходить дорожку. Ёсть позиція для удара. І трошку разминається м'яч со створом брамы. Ну, може, у метрі, у лічоним метрі від брамы пролетає гэты стрел. Ну, під наше з тобою слово і розважання, що Даніл Дорожко, спеціаліст по аўтазаводцы, ён якраз таки намагаўся гэта саме і пацвердзіць. Слухай, як табе наогул перайменавання трактара ў аўтазаводзец трактар? Ну, ведаеш, здаецца, яны былі перайменованы, таму што прыйшоў спонсор. І крута, што спонсор з'явіўся, ведаеш. Я просто так зірнуў у рэакцыі на беларускі міноры, калі выйшла гэта навіна. Там, ведаеш, 40 з гакам чалавек паставілі дызлайк, да, я зно там 13 заўзятараў усі трактара. Станоўча ацэнілі гэтае перайменаванне. Ну, мне таксама не да душы. Але як ёсць, да, як Юні стаў Юнікс Лабсом, так і трактар пераўтварыўся ў аўтазаводзец трактар. Толькі мы як былі крумкачамі, так і застаемся, хаця мне... Фол, гэта жоўтая картка, жоўтая. Хаця мне падказваюць, што мы НФК крумкачы, трэба не забывацца і пра гэта таксама. Ну так, ведаеш, вось трактар аўтазаводзец і гучыць, ну, не так дрэнна, вось крумкачы аўтазаводзец, так, гэта б не гучала увогуле. Ну да. Мне таки цікава, ці можна іх цяпер называць аўтазаводцамі, улічваючы такую назву. Але ладно, гэта наша з тобой уласная справа. Мікіта Овсянік разыграў мяч з Коскі, і што? Цікава было задумана, давай будзем шчырымі, але троху не атрымліваецца гэты удар у Коскі на Мікаты. Расстраляліся нашы футбалісты пад канец тайма. Так, ведаеш, казалі і заўзятары крычалі, і казалі з табой мы, што мала удараў, вось удары, але ж пакуль што не прыстраляліся наши хлопцы. Ну да, і апошнія некалькі хвілін падпрыціснулі мы аўтазаводцаў якраз такі. Спадзяюся, што апошнія 5 хвілін гэтага тайма пройдуць пад акампанемент, так бы мовіць, атак нашай каманды. Да, сябры, я думаю, чуеце вы ў трансляцыі, часам заглушаюць на вас нават наш аповед заўзятары крумкачоў, якіх сёння хапае, але я думаю, на дамашні матч, які згуляем праз тыдзень, іх будзе яшчэ болей упэўнены я. Гадаю, праз тыдзень згуляем іх хутчэй за ўсё на стадыёне Арцар БДУ супраць Ураджайнай. Так, матч другого тура. Сёння так называемы выезд, але ж ён все ж таки ў Менску. А пакуль атака Коска на Міката. Мяч недзе захрас у ногах футбаліста аўтазаводца. Трэба другім тэмпам заходзіць на гэту атаку нашай камандзе. Януш хуценька вяртае на Овсянніка, той на флангу взаимодейнічае Зайцев. І таго відавоч. Что такое? Что? Судя, вось зараз мы можем паспрачацца на суддзю. Что гэта такое? Але не спрачаецца Ілля Зайцев, і за гэта я магу толькі пахваліць, што не дае волю нервам. Спадзяюся, ён адкажа на футбольным газоне сваімі дзеяннямі. Ну, гэта ж высокую планку дазволенага задае сёння галоўны арбітр, я так мяркую. Так, Ілля Зайцев, кажаш, ты не спрачаецца, ўсё ж таки віцэ-капітан каманды, ведаеш. І упэўнены ён гуляе часам, здаецца мне, што правільна, што зрабілі яго віцэ-капітанам, і упэўнена б'е пенальці ён заўжды за нашу каманду, таму прагрэс. Назіраем, Трачынскі цягне гэты мяч, але аддае яго наўпрост у рукі Віталію Зыгмантовічу. Нешта нервуецца на лаве запасных Владзімір Бушма, ён нашмат часцей падымаецца. Мусіць цяжка яму завязаць з футболам яшчэ, да? Ладно, про это продолжаем пазней, бо ёсць магчымасць у нас вывесці Коскі, зноў такі зачапіўся за гэты мяч. І ў гэтай сітуацыі фіксуе такі парушэнне правіла, і, магчыма, варта было паказаць жоўтую картку. Канешне, гэта жоўтая 100%, ўжо не першая, пакуль што. Але вось, калі казаць крыху, мы крытыкуем нашых футбалістаў сёння. Коскі на Міката перыядычна вельмі доўга трымае матч. Так мовіць, ператрымлівае. Ператрымлівае, так. Як кажуць, во двары единаліць, таму мне здаецца, трэба хутчэй аддаваць пасы Коскі. Вот и сам! Вось, Зайцев цягне мяч, можа зачэпяць яго ў ножачку. Не, да апошняга змагаўся Зайцев у этой сітуацыі. Старікаў забірае падбор. Няма парушэння правілаў у гэтай сітуацыі. Ну ладно, Ілля, пагаджуся, я, напэўна, так вельмі красамоўна падаў
Наш футболіст у гэтай сітуацыі, зараз вы чуеце апладысменты на адрас Мікіты Аўсянік, які надзейна гуляе ў гэтай сітуацыі, не даючы магчымасці трактару выйсці ў сваю атаку. Да, так же активнее. Ну што, 43-я хвіліна мусіць на гадзінніку. Не так шмат засталося нам гуляць. Хутка пабачым бакавого арбітра рэзервовага, дакладней, з табло. Алексей Баранов на Коске. Коске пяткой. Цікаво. Ну, Коски часто гуляе вельмі эфектна, але часам не так эфектыўна, як хацелася б нам. І што? Знайшла адрасата гэтая перадача. Хто же яе замыкаў? Ці пабачыў ты, Ілля? Оранжево-жовтые бутсы, пакуль я не побачив. Алексей Баранов, здається. Бэра, высокі наш футбаліст, які можа як галавой згуляць, так і добра прыкласціся за межу штрафной. Мы бачылі гэта дзе? Здаецца, у Осіповічах бачылі мы далёкі стрэл ад Алексея Баранова, які скончыўся голам у браму Осіповіча. Давай, Баранов, головой забивай. Ну що, зараз буде кутник, зараз Алексей Баранов може повторити свій стрел по брамі. Ну да, мы бачым, што ззаду застаўся Зайцев, застаўся хто яшчэ, Тимофей Мельник, а высокія футбалісты ўсе ў штрафной. Але першы на мячы футбаліст трактора не атрымалася выбіць мяч далёка, яго падбіраюць наши футбалісты, і Сеня Старікаў здалёк прыкладаўся. Класная траектория полета была у гэтага мяча, але на вялікі жаль, ён у чарговы раз размінаецца са створам брамы, але не просто так ён размінуўся, бо быў рикошет, і пабачым мы яшчэ адзін кутнік. Да, сапраўды дамінуюць нашы футбалісты цягам апошніх хвілін і, магчыма, канвертуюць гэтую перавагу ў валоданні ў лік на табло. Хаця табло сёння, як я ў нас бачу, не працуе, мусіць пашкадавалі грошы аўтазаводцы, і табло сёння ў нас не дзейнічае. Большасць удараў нашай каманды за штрафной, здалёк. Тому, мне здається, все-таки треба біць больш ближэй, часцей. Вибиває упевнено брамник трактора. Яшчэ! Ведаеш, так не моцна, але вельмі дакладна, па вельмі непрыемнай для брамніка траекторыі Баранов апускаў гэты мяч і... Ну што, патрэбны гол у раздавальні. Здаецца, мы ўжо нагулялі на гол. Спее, гол! Дзве рукі ўздымае Аўсянік і шукае ён каго, а на вялікі жаль знаходзіць рукі Ягора Кириллова. І што? Пабачыць зараз Евген Гардзейчык жоўтую картку? Ну, я не ведаю, магчыма, гэта было вартае таго, бо магла зарганізавацца хуткая, вострая контратака. Я не вельмі зразумеў, за што. За то, што замінаў брамніку уводзіць мяч у гульню. Ладно. Галоўнае яшчэ, пакуль ёсць час, мы не бачылі бакавого рэзервовага арбітра з табло. Магчыма, нічога не дададзена да асноўнага часу першага тайму, але паназіраем, нават ніякія лічбы ён не рыхтаваў. Хаця хвілінку можна было накінуць, аказвалі дапамогу Янушу Ладуцьку, і была ў нас вымушаная замена. Ну, дакладна, дабаўляць трэба было. Але, мусіць, не пабачым і да дадзенага часу, да першага тайма. Хаця не, ўзяў у рукі табло і адну хвілінку, да, пад нашы з табой словы якраз такі і дадае рэзервовы арбітр. Гэта ў нас сёння Даніла Тараховіч, калі не памыляюся я. Хацелася б пабачыць гол ад нашай каманды, а не атаку трактора. І не пабачым мы атаку трактора. Евген Елизаренко на Коске. Ну, Сеня на Елизаренку. Злева ёсць вольны Зайцев. Я думаю, будзе на яго перадача. Прастрэл ад Зайцева. Выносяць мяч футбалісты аўтазаводцаў. Баранов. Направо на Мельника. Подача ад таго. Ну, блин! Зайцев пробіваў, але становішча па-за гульнёй фіксуе бакавы арбітр. Гэта у нас хто быў? Гэта быў Юрій Нізаўцаў. Ці Нізоўцаў, прабачце, сябры, не маю націскаў я перад вачыма. Спадзяюся, не пакрыўдзяцца арбітры. Але яшчэ ёсць час, ёсць апошнія дзесяткі секунд у нашай каманды. Ну, здаецца, гэта будзе у каманды трактор. Не будзе. Да, шкада, што не атрымалася скончыць гэты тайм з перавагай на табло ў нашай каманды, але давай адзначым тое, што атрымалася падпрыціснуць трактар. Спадзяюся, ў такім жа настроі, з такой жа інтэнсіўнасцю выйдзем мы на другі тайм. Ведаеш, магчыма, якраз такі прычына ў тым, што мы з табой казалі. Трактар можа быць не так добра фізічна гатовы, і пад канец тайма трошку падпрысела гэтая каманда фізічна, таму атрымалася ў нашых футбалістаў іх падпрыціснуць.
Так, ну былі лепш мы у канцоўцы тайма і гулялі на гол, але ж спадзяемся, гэты гол не адзін мы пабачым у другім тайме. Чакаем вас, сябры, у трансляцыі на другі тайм, а пакуль адпачываем.
что? Ну что, гупёст? Да, Маша включає. Ну що ж, привертаємося на другий тайм, який вже розпочався. Нагадаю, сьогодні ми з вами глядимо матч першого туру чемпіонату Білорусі у другої лізі по футболі, де крумкачі в гостях зустрікаються з автозаводцем трактора. Ладно, да, сябры, нагадаем, что пасля першого тайму лік у нас 0-0. І нагадаем, что гэты матч для вас каментую я, Алексей Борисевич, і мой сённяшні напарнік Ілля Кураленко. Так, прывітанне яшчэ раз сябры, каго з кім не чуліся сёння. Пачалі мы другі тайм. Чакаем галоў ад нашай каманды. Да, і давай адразу нагадаем, што глядзім гэты матч на YouTube-канале футбольнага клуба Крумкачы, і сябры пад гэтай трансляцыяй вас, як заўжды, чакае спасылка на Donation Alerts. Калі маеце такое жаданне, будзем рады вашым ахвяраванням, каб паляпшаць, ну ці хаця б падтрымліваць тую якасць трансляцыі, якую мы маем. Бачу, што нас сёння больш у лайве, чым звычайна было ў таварыскіх матчах. Я гэтаму, безумоўна, рады. Сябры сумавалі і вы, мы, я думаю, усе па нашым беларускім футболе. Зацягнуўся старт гэтай другой лігі. І ўсё ж такі ў 20-х числах траўня дачакаліся мы старту. Нагадаю, што ў гэтым першым туры адбыўся толькі адзін матч да нашага. Unix Labs перамог з Дюшорбовскай Дынамо з лікам 3-0. А мы гуляем другі матч гэтага тура. Астатнія тры матчы не адбыліся, на вялікі жаль. І што, Мельнік на намікату, ёсць магчымасць адкрываць лік, але блакуюць гэты удар футбалісты аўтазаводца і вырашаюць не рызыкаваць, выносячы мяч за бакавую лінію. Не кутнік, але небяспечны аут. Я спадзяюся, мы будзем зараз назіраць. З'яўляюцца адразу трыбуны, як ты чуеш, да? Так, Падганяюць нашу каманду наперад. Цікава, пачынаем другі тайм. Трэба нам у самай бліжэйшай паўзе нагадаць, у якіх складах каманды сённяшні матч праводзяць, бо не ўсе, я думаю, маюць такую інфармацыю. Зараз трошку складаней адсочваць гэтую інфу. Калі стартавы склад Крумкачоў можна пабачыць у нашых соцсетках, то стартавы склад трактара я не ўпэўнены, што будзе прысутнічаць у інтэрнэтах гэтых вашых. Капітан каманды Антон Слепненко, калі не памыляюся, я выбіваю мяч у гэтай сітуацыі, але падбор за нашымі футбалістамі і Зайцу перадае яго далей на Старікава, той на Баранова. Алексей прайшоў дваіх, трэцяга не атрымалася прайсці, але падбор таксама наш. Даніл Дорожка апынуўся там у гэтай сітуацыі. І што? Валер Макаревич таксама сёння прысутнічае, трэнер нашых брамнікаў. Да, поўны трэнерскі штаб сёння. Давай нагадаем, што штаб уключае галоўнага трэнера Сергея Казеку, ягонага асістэнта Владзіміра Бушму і трэнер брамнікаў Валер Макаревич. Таксама на банцы можна ўбачыць Олега Давідовича. Да, які сёння выконвае абавязкі і доктара. Дырэктара, доктара і гэтак далей. Так, давай я раскажу, нагадаю склад нашай каманды. Першы нумар Віталь Загмантович, брамнік. Трэці Мікіта Овсянік. Пяты Януш Ладучка, капітан каманды. Сёмы Коскін Міката. Упэўнена гуляе Віталь Загмантович. 8 Арсень Старыкаў. 10 Ілля Зайцу. 16 Яўген Гардзейчык. 18 Алексей Баранов. 21 Яўген Елизаренко. 33 Даніл Дорожка. І 83 Тимофей Мельнік. Да, у простай сітуацыі памыліўся ў чарговы раз сёння Старікаў. Пры ўсёй маёй любові не ўвайшоў у гульню гэты футбаліст сёння. Вось не з той нагі ён сёння ўзняўся, але чакаю, што выправіцца сёння і можа пераканае нас, што вартым было яго знаходжанне на полі і адзначыцца яшчэ голам ці галявым дзеяннем. Добра, гэта быў стартавы склад футбольнага клуба Крумкачы. Што тычыцца стартавага складу каманды аўтазаводзец трактар, то гэта каманда выступае ў наступным складзе. Нумар 88 Егор Кириллов, гэта брамнік. Далей першы Роман Бурец, другі Александр Данілік, чацвёрты капітан каманды Антон Срыбненко, сёмы Мікіта Дуду, 8 Ілля Козловскі, 10 Зміцер Купнеўскі, 19 Ілля Джугір, 21 Андрей Лапшин, 29 Ілля Трачынскі, 88 Дзяніс Хадарона. Галоўны трэнер нашага сённяшняга суперніка гэта Александр Феранчук. На хвілінку чалавек сур'ёзны, рытуальны агент. Так-то, наколькі я нагугліў, Александр Феранчук, ну, я думаю, спонсорства Ритуал Бай, яно як бы сказалася на гэтым. Насамрэч, ладно, жарты жартамі, хаця, можа, такі не вельмі дарэчныя, праваце сябры, але Александр Феранчук
праходзіў праз моладзевыя каманды БТ ў свой час, да, пайшоў у аренду ў слонімскі камунальнік, вось, і там атрымаў сур'ёзную траўму. Быў яго поўны разрыў крыжападобных звязак, рабілі яму аперацыю ў Мінску, пасля якой ён, на вялікі жаль, завязаў з футболам. Пра гэта пазней была атака трактара, якая канчаецца чым? Кутнікам. І мы пабачым. Все ж таки кутнік будзе. Да, вось такая кароткая гісторыя вам пра галоўнага трэнера Александра Феранчука. Не атрымалася ў яго ў дарослым вялікім футболе, так бы мовіць. Але зараз вось трэніруе аўтазаводзец «Трактар». Мабыць, атрымаецца ў трэнерстве. Зычым поспехаў Але не гэтаму сёння. трэнеру, але не сёння. Так. І што, Бурец выконвае падачу. Нешта падказваў голасам сваім футбалістам Віталь Загмантович, што гэта была гучная я, што ён будзе на мячы. Калі так, то, мусіць, памыліўся ён у гэтай сітуацыі. Мусіць, крышаў нешта іншае. Так, дапамагае сваёй камандзе Віталь голасам, і гэта мне падабаецца ў брамнікаў. Таму... Загмантович, давай будзем ўжо шчырымі, нашмат больш упэўнена выглядаць, чым гэта было ў першых матчах. Бо тады былі ў яго памылкі, калі ён гуляў нагамі, былі недакладныя перадачы, але зараз нашмат лепш ён выглядае. Ўжо спакайней я сябе адчуваю. Пасля пашкоджання, якое атрымаў Алексей Дашкевич, і што, з падбора б'е Антон Сребненко, капітан аўтазаводца. Чалавек, які яшчэ гуляў часы «Трактара» у АЛФ, калі не памыляюся я. Але удар быў вельмі недакладным. Я зноў жа кажу, гэта быў такі удар, каб не зладзіць контратаку. Так, давай расказалі мы з тобой пра склады каманд стартавыя, але ж ужо хутка могуць быць замены. Давай скажам, хто можа выйсці за нашу каманду. Гэта 19 нумар брамнік Кирилл Хоміч, 13 Денис Рудзінок, 20 Іван Калерскі, 23 Ростислав Серы, 44 нумар. Елизаренко, прабач, вырезая на Зайцева, і што? Ёсць штуршок в спину, і што? Не было парушэння правил гэтай сітуацыі? Гэта было парушэнне. Это ты так лічыш, да? Сітуацыя вельмі неадназначная, але... А што гэта было? І дакладна штурхнулі, было ці гэта ў межах дазволена, ў межах барацьбы мужчынскай, ці гэта ўжо было па-за гэтым межамі, это пытанне мы пакінем на рахунку якраз такі галоўнага арбітра. Зноў жа, як і ў першым тайме, мы трошечку з тобой забыліся прадставіць брыгаду арбітраў сённяшнюю, і ў бліжэйшай паўзе паспрабуем гэта зрабіць. Сеня Старікаў змагаецца за мяч, яго адбірае ў Романа Бурца і аддае перадачу на Баранова. Той шукае адрасата, ім робіцца зноў Старікаў, і праз Яўгена Гардзейчыка, які, на вялікі жаль, на сваім рахунку, нагадаем, мае жоўтую картку, і трошку больш мусіць асцярожна будзе Яўген гуляць у другім тайме, можна такога чакаць ад яго. Што ж, дзясятак дакладных перадач ад нашых футбалістаў мы ўжо пабачылі, заходзім на другі дзясятак. Ужо прывыклі мы к такім перадачам, але зараз крыху больш абастрэння. На Даніла дорожку. Навес! Змахвае гэты мяч хто? Іван Каржанеўскі. Надзейна гуляе ён у гэтай сітуацыі, хаця чакалі мы менавіта небяспеку з ягонай зоны. Чакаюць, што будзе неўпэўнена гуляць, але пакуль разбіраюцца ў сваіх сітуацыях. Так, давай я все ж таки расскажу. Да, бригаду арбитров я посачу за полем в этот час. Не бригаду арбитров, а замена нашей команды. 44 номер Константин Куимов, 77 Вячеслав Попава, 79 Алексей Усрезов, 89 Сергей Ленко, 96 Микита Кухтик и 99 Артур Лукашевич. Да, ёсць кім узмацняць гэтую гулю. Перадусім, я думаю, звернем вашу увагу на прозвішча Сергея Ленко, добра знаёмае вам. Трошку, можа быць, не ў самых лепшых фізічных кандыцыях Сергея, але я думаю, хвілін 30 яму можа выдаткаваць Сергей Казека разам з Владимиром Бушмом. І праз досвед можа гэтым скарыстацца Сергей Ленко. Можа, менавіта такога тарана, такога корпуса пакуль бракуе нам недзе ў цэнтры нашага нападзення. Што, Гардзейчык, не бачыць, каму можна аддаць перадачу, але робіць дакладную, выдатную на Елизаренку. І наша каманда правым флангам праз Тимофея Мельніка развівае гэту атаку, але губляе Мельнік гэты мяч. І што? Вяртаем мы сабе валоданне Баранаў на таго ж Гардзейчыка. Яшчэ адна дакладная перадача ад Гардзейчыка на свайго партнёра па абароне Тимофея Мельніка, і ён абыходзіць. Не абыходзіць на вялікі жаль абаронца аўтазаводца, і аут на нашу карысць. Да, трошку нейкі ветрык з'яўляецца ў нас на стадыёне, я нават накіну трошку джинсоўку, каб было цяплей назіраць за гэтым матчам, хаця, спадзяюся, будзе абсалютна не да таго, будзе горача на полі, і пабачым мы ў хуткім часе галы ў выкананні нашай каманды. Няма сёння болбою, і вось
нашему футболисту приходится бегать за мячом, тому не хапае болбою у другой лізе. Наш болбой нашай каманды сядзіць сёння на трыбуне. Вядома, ну так, гэтым забеспячэннем мусіў займацца аўтазаводзец трактар, але я бачу, сёння і табло не працуе, і болбоі адсутнічаюць, карацей, праблемкі. А мы бачым, што пад заменку да рэзерву арбітра падыходзіць нумар 89 Сергей Лынько, але пра гэта пазней, бо у нас на полі нешта адбываецца. Трактар спробуе выйсці са свае траціны поля, але пакуль неўдала утрымліваецца гэта ў футбалістаў у барвова-блакітных футболках, у мясцовых хаммерс, так бы мовіць. Мельнік страляе наперад. І што Зайцаў мог адкрываць ліку матчу ўжо. Другая такая відавочная магчымасць у Іллі Зайцаў. Нагадаем, у першым тайме трапіў штангу Ілля у вельмі небяспечнай сітуацыі. І што? Памыляецца трактар пры выхадзе з абароны ў атаку і прэсінгуюць нашы футбалісты. Гэта дае плён Велізаренка з мячом. Можа і сам прабіць Яўген, але робіць перадачу на Намікату. Заігрываецца Коски зноў, але ж куды даваць пас, невядома. Не атрымліваецца такая перспектыўная атака, скончваецца нічым. Ладно, атака яшчэ не скончылася, яна працягваецца другім ці ўжо трэцім тэмпам. З мячом Зайцаў, злева хто яму дапамагае? Аўсяннік мусіць быць на тым флангу, калі не памыляюся я. Наміката. Зноў на Аўсянніка. Ці будзе падача? Не, Зайцева задзейнічалі ў гэтай сітуацыі. Да, на дзясяткі ідзе лік ужо гэтых дакладных перадач. А трактар всёй камандай на сваёй палове. Нечым незадаволены Сергей Казека нешта падказвае сваім футбалістам. Мусіць сігналізуе пра тое, што на правым флангу адзін Тимофей Мельнік, якому можна было ўжо даўно аддаць перадачу і перавесці мяч менавіта на той фланг. Ну што? Наміката памыляецца ў гэтай сітуацыі, і трактар можа выйсці ў контратаку, але нешта не атрымліваецца у трактара. Заводцу, хацеў сказаць, але дакладна не, аўтазаводца ўсё ж такі. Наміката прылёг на газончик, мусіць трэба дапамога яму. А пакуль што адбываецца замена ў нашай камандзе. Замест нумара 8 Арсеня Старыкова выходзіць нумар 89 Сергей Лынько. Да, чалавек з арбузікам з'яўляецца на гэтым полі. Я спадзяюся, не зашкодзяць гэтыя лішнія габарыты Сергея, наадварот, дапамогуць. Можа, гэтыя сантыметры і вырашаць недзе якраз такі лёс гэтага матча. А наша каманда працягвае сваю атаку. Ужо 25-м тэмпам, здаецца, развіваецца яна. Коски ўжо на нагах і ўсё добра з ім. А вось зрабіў замену, замянілі Сеню Старыкова, крытыкаваў ты яго, але ж трэба сказаць яму дзякуй за гульню, і ўсё ж такі былі добрыя дзені у Сені сёння. Таму не вельмі я згодны з табой, што ўсё было дрэнна, былі добрыя моманты. Вось, толькі выйшаў Сергей Лынько і такі перспектыўны удар, але ж крыху не трапляе ў браму. Да, нейкім лагічным дзеяннем все ж таки скончылі мы гэтую атаку. Добра, калі так будзе і надалей, а пакуль будзем назіраць, як аўтазаводзец будзе спрабаваць выйсці са свае паловы. Не такая простая задача, скажу я вам. Елізаренка на Коске, ёсць у таго магчымасць прайсці наперад на Елізаренку. Коскі скідвае невядома на чый адрес гэты мяч. І што, змагаецца Гардзейчык, трэба быць асцярожны, бо ёсць у яго жоўтая картка. Трэба быць пільнымі, бо адна контратака, да, можа быць такой вострай і выніковай у выкананні аўтазаводца. Можа быць, гэта такая і установка на другі тайм, якраз такі ад галоўнага трэнера Александра Феранчука. Тым больш, што ў нас не так шмат цэнтральных абаронцаў ёсць у складзе. Аб'ектыўна іх бракуе, да, відавочна. Это такая пазіцыя, камусь выклікае самыя вялікія пытанні. Ёсць яшчэ Мікіта Кухцік, акрамя Гардзейчыка і Ладуцькі. А далей ўсё не так адназначна. Бачым Баранова мы, да, на гэтай пазіцыі. І Елізаренка, і Канстантин Куйму можа таксама
сыграць з цэнтральнага абаронцы. А зараз побачимо кутнік у виконанні нашої команди. Тимофей Мельник, здається, заробив це стандартне становище. Пакуль на полі є Микита Овсянник, навряд чи ми побачимо ніякого іншого виконавцю цих стандартних становищ. А Мельник якраз таки вертається назад, буде страхувати свайго брамніка, каб, не дай Бог, не атрымалася контратакі. Ну што, вырашылі разгуляць мяч у гэтай сітуацыі. Овсянник з кім? З дорожкам. І што, падача, замыкаюцца футболісты нашай каманды, але лічоныя сантыметры ратуюць зараз аўтазаводец, але побачым мы паўторнае выкананне стандарта з кута поля ад Микіты Овсянніка. І што, зноў адкрываецца пад гэтую перадачу, але ўжо толькі Сергей Ленько б'е. Ну што, хто будзе трэці адкрывацца пад перадачу? Коска? Да, ведаеш, як спявае, дакладней чытае адзін беларускі рэпер, загнаны ў кут, б'е. Гэта было зараз пра Сергея Ленько. Ён б'е, мусіць, з любога становішча і можа прыкласціся як за межаў штрафной, так і з любого нулявога, нават можа быць адмоўнага вугла. Овсянник, чую ж галавешку шукае ён зараз. Хацелі б мы, каб галаву Баранова на падборы на Міката, але ягоны удар ідзе нашмат вышэй. Ужо другая такая спроба ад Мікаты. Памятаеш, было нешта падобнае ў першым тайме? Так, здаецца, трэба... Бракавала заўзятарам удараў. Зараз гэтых удараў шмат, але гэтыя удары дальнія. Здаецца, цяпер трэба падбірацца да брамы і біць яшчэ і не з далёкіх пазіцый. Да, шкада, што няма статыстыкі перад вачыма, каб паглядзець, але думаю, ну ўжо 1,5 дзесяткі удараў па браме трактара мы пабачылі, добра настралялі, а зараз Бурец. Трэба дапамагаць Мельніку, бо Бурец можа вельмі небяспечна згуляць. Януш куды скідваў мяч у гэтай сітуацыі? Але ж там не было і ў гульца трактара таксама. Сергей Ленько прымае матч. Як жа прыгожа гуляе Сергей Ленько. Ну, ведаеш, такую махіну паспрабуеш яшчэ збіць з ног. Так гэта і не атрымалася ў 21-га нумара трактара у Андрэя Лапшына. Ён, прабачце мяне, крыху, здаецца, быў ашарашаны. Елизаренко на бэру скідвае, далёкі удар ад Алексея, але размінаецца той са створам брамы. Да, удар за ударом мы бачым. Так, крыху абмяркоўвалі мы з табой, хто ж лепшы гулец у першым тайме, абмяркоўвалі у перапынку. На мой погляд, лепшыя гульцы ў нашым складзе якраз Алексей Баранов і Ілля Зайцаў. Здаецца, самыя моцныя гульцы ў першым тайме. Ну, можа быць, магу пагадзіцца з табою. Добрае ўражанне пакінулі абодва гэтыя футбалісты. Чакаем гэткіх самых добрых ўражанняў ад іншых футбалістаў. Што, Сергей Ленько на газоне, гучныя крыкі ад яго мы пачулі. Але суддзя не спыняе гэты матч, працягваецца гульня. І атака аўтазаводца трактара. Вось так недарэчна развіваюцца падзеі на полі. На мой погляд, там все ж таки быў фол, і якраз ад Андрэя Лапшына, мабыць, затачыў ён зуб на Сергея Ленько пасля таго моманту. Але ж Сергей Ленько ўжо стаіць на нагах, мабыць, і правільна зрабіў суддзя, што не свіснуў фол, не ведаю. Слухай, прислухоўваючы, я, здаецца, дождж б'е ў нас па брыльку, якраз такі, пад якім мы сядзім. Мусіць, дождж у нас распачаўся на поле. Ось, гэта дадае цікавасці гэтаму матчу. Далёкія стрэлы робяцца яшчэ больш актуальнымі па зразумелых прычынах. Ну, пакуль не бачна. Да ёсць, дождж, паслухай, па брыльку, як б'е дождж. Добра, контратака трактара, Трачынскі бяжыць, аддае налева на борца. Там адзін Мельнік, трэба страхаваць, дапамагаць Тимофею. І што, зноў Трачынскі, той можа прыкласціся здалёк, але не робіць гэта, аддае на Дудо, які апынуўся дастаткова нізка ў гэтай сітуацыі. Вось вельмі высокаякасна мы пачалі першы тайм, так і не было ніводнага моманту ў трактара, але ж зараз чамусьці пачынаем даваць моманты трактару, і вось такі вось удар мы пабачылі. Ну, было б дзіўна, калі такая моцная па імёнах каманда ўсё ж такі не здольная была стварыць нешта вострае каля нашай брамы. Таму рана ці позна такія моманты будуць з'яўляцца, нягледзячы на то, што мы не разумеем, у якой фізічнай форме зараз знаходзіцца аўтазаводзец трактар. Да, чуеце вы, што магчыма трапляе тут трансляцыю Серага на поле. Ну, чакаю я Ростислава Серага на поле. Ён ужо, здаецца, двойчы адзначыўся ў перадсезонных гульнях. Чакаем, рэшце-рэшт, мы
першага афіцыйнага гола Расціслава Серага за Крумкачы. Бачу, пераапранаецца гэты футбаліст і хутка з'явіцца на поле. Толькі цікава, замест каго. Ну, ты прадказваў замену Дорожкі. Так, хутка даведаемся мы, ці з'яўляюся я вангай сёння ці не. Да, з мячом Елизаренко цягне мяч по правому флангу. Ёсць справа Лынько. Аддае мяч на яго. І што? Гэта былі ручкі. Відавочна руками гуляў в гэтай сітуацыі. І што, будзе пенальці ці не? Паказвае, што не. Ну, гэта вельмі цікава. Гэта вельмі цікава ўжо не першы раз. Я не разумею рашэння галоўнага суддзі. Но будзем лічыць, што Антона Стрыбненкі вельмі вялікі корпус, які вельмі незаўважна пераходзіць у рукі. Гэта мы назіралі ў гэтай сітуацыі. Ладно, гэта не важна. Суддзя свайго рашэння не памяняе, таму назіраем за падачай Аўсянніка. Гэтым разам яна не такая ўдала, як раней выбіваюць мяч за межы штрафной. Але ж будзе другі тайм. І зноў Срыбненка упэўнена гуляе. Зайцаў фаліць, гэта на жоўтую картку. Гэта быў чысты фол, не трапіў ён па мячы у гэтай сітуацыі, на вялікі жаль. Тут я дакладна бачу гэты момант. Ну, я таксама бачу момант, не вельмі згодная з табой, але ж, мабыць, ты прав. Да мяча ён дакладна не дакрануўся, гэтым я перакананы. Ну што, даць дазвол на замену галоўны арбітр? Ці трэба пачакаць нам яшчэ з'яўлення Расціслава Серага на полі? Думаю, на нашым мячы. Хаця не, будзе замена зараз. Выходзіць нумар 23, Расціслав Серы. Замест Даніла Дорожкі. Нумара 33. Дзякуй за гульню, Даніл. Таксама спадабалась мне сёння гульня Даніла. У цэлым мне падабаецца гульня Крумкачоў. Трэба разыграцца, расстраляцца і будзе ўсё добра ў нашай каманды. Я ўпэўнены. А пакуль атакуе Трактар. Да, трэба абараняцца супраць Трачынскага досыць шчыльна. Да, далі магчымасць яму ударыць, але добра, што гэты удар размінуўся са створам нашай брамы. Пасля мінулага сезона ў Макслайне Ілля Трачынскі абвесціў аб заканчэнні сваёй прафесійнай кар'еры. Але, мусіць, Трактар прапанаваў нешта такое, ад чаго Ілля Трачынскі адмовіцца не здолеў. Ці, можа, ведаць, як гэта часам бывае, цяжка у адзін момант завязаць футболам і хочацца ўсё ж такі рабіць гэта паступова. Ўзровень Трактара гэта якраз такі самае тое, каб скончыць ўсё ж такі сваю прафесійную кар'еру, на маю думку. Так, і паціху перайсці ў трэнерства. Ну, мы не ведаем планы Трачынскага, можа, ведаеш, футбалісты зараз і ў айцішнікаў пераходзяць у тым ліку, і айцішнікі ў футбалістаў чуе пра такое. Так бывае. Давай крыху пачытаем каментары. Давай. Не так шмат іх сёння, але ж просім вас, сябры, пісаць. А калі пісаць каментары, калі такое на поле адбываецца? Згодны. Так, пішуць, акрамя вітанняў, сім прывітання, сябры, і акрамя віншаванняў з пачаткам сезону, яшчэ вось такія каментары. Хорошая ігра, прекрасныя каментатары. Дзякуй вялікі. Самы лепшы болбой Крумкачоў — гэта Владзіслав Маяроўскі, пішуць нам. Таксама пішуць, выходзіць рыба-меч. І мяркую, што гэта ўсё ж такі пра Сергея Лынько, а не пра Расціслава Серага. І потым каментар «Першы стрэл Кашалоціка». Гэта таксама пра Сергея Лынько. Да, на полі быў зараз Ілля Зайцаў, але ўсё добра, уздымаецца з газона наш віцэ-капітан, троху кульгаючы перасоўваецца па газоне, а вось футбаліст Трактара ўсё яшчэ працягвае знаходзіцца на газоне. Магчыма, трэба будзе аказаць яму дапамогу, пра нешта сігналізуе ягоны партнёр па камандзе. Паназіраем, можа, у нас зараз з вами будзе замена. Была ўжо адна вымушаная замена ў Трактара ў першым тайме, калі на полі з'явіўся Іван Каржынеўскі, было гэта замест Іллі Казлоўскага, нумара 8. А вось зараз пачынаецца моцны дождж. Сапраўдная заліва, да? Так, шукаюць парасоны, заўзятары. Праз такі дождж я нават цябе кепска чую, таму давай трошку казаць гучней, каб дачуваць і чуць аднаго. Падача нашых футбалістаў. Выбіваюць аўтазаводцы мяч за межы штрафной. І як жа няўдала ў гэтай сітуацыі скідвае мяч назад Зайцаў. Трэба абараняць сваю браму. Не памыляцца, бо бурец можа ўтварыць
Нечто небяспечнае. І што? Баранов, не памыліся, Лёша. Давай, да, хорош. Алексей Баранов упевнено. Нават не Баранов, Гордейчик, это был в этой ситуации. Не Пробачте, 16, не 18, а 16 номер. Давай похвалим Евгена. Так, часом у прошлых сезонах были неупевненные день от Евгена Гордейчика, але ж і у товаристві гульнях, і сьогодні гуляє упевнений Євген. А зараз рихтується заміна трактора, номер 23. Это Андрей Панасик подглядел я Выйсти на трошечку поле. наш протокол, поназираем замест кого. Зараз треба адабараняться, бо небяспека може бути зараз. Другий номер з м'ячом дають можливість Ходоронку ударить за межу штрафної, але левая нога недокладний удар наносить. І що, Линя стягном своїм скидывая мяч направо на Елизаренку, той тягне мяч по флангу. Видає на Линько, Линечка, що? Хто там? Чому нікого не було? І не замикає гэтую передачу Линько, наш Коскін Міката. Мог адзначыцца першым голам Крумкачоў в гэтым сезоне, менавіта гэты японскі легіянер, назовем яго так, але легіянерам ён і не лічыцца. Наколькі я ведаю, не вельмі можна легіянерам гуляць у другой лізе. Ну да, мусіць вучыцца ў нейкай вышэйшай навучальнай установе Коскі. Здаецца, у Наргасе, калі не памыляюся. Ну не так важна гэта, нам важнее ягоныя дасягненні не на навучальнай ягонай установе, а на полі якраз такі. Трачынскі вырязае перадачу на каго не ведаю, але прилятае мяч у рукі нашага брамніка Віталя Загмантовіча, не даюць яму змерзнуць. Але ж так, гэта і правильно, бо дождь, так можна і захварэць. А нам гульцы патрэбны здаровыя. Вот так, Мельник у цэнтр на Баранова. Той, куды будзе развіваць гэту атаку? Налево. Януш Ладуцька можа вырезаць кудысьці далей. Не, вяртае на Баранова і зноў жа цэнтрам мы праз цэнтр спрабуем выйсці ў атаку, але Срэбненка шыкоўна гуляе і сцелецца па газоне, выбіваючы мяч наперад. І трошку няўдала, недакладна ў этой сітуацыі адрасуе мяч на фланг правы наш Евген Гордейчик. Ужо хвілін 5, здаецца, стаяў, чакаў замены 23 нумар Андрей Панасик, але ж вось ён дачакаўся. Да, толькі не зразумела замест каго. 20. Не тую лічбу паказвае, да. Не 29, там просто паглядзі, нешта незразумела на табло у рэзервоў, але мы з табой бачым, што Ілля Трачынскі поле пакінуў. І так, замест Трачынска на поле выйшаў, нагадаю, 23-й Андрей Панасик, футболіст 92-го года народжання, больш я вам пра яго на вялікі жаль не скажу, але зноў жа, гэта з той жа кагорты футболістаў 30+, якіх хапае ў складзе аўтазаводца трактара. Дудо, направо, на Бурца. Што, трэба змагацца супраць Романа. Аўсяннік выдатна гуляе ў падкаце і забірае гэты мяч пад свой кантроль, цягне яго па флангу левым. Ёсць партнёр, ёсць каму аддаць перадачу. Трэба даваць пас. Можна было згуляць хутчэй. Ростик праходзіць аднаго, так бы мовіць, другога. І што? Вельмі доўга прымае ён рашэнне. І ўжо на правым флангу наша атака. Елизаренко аддае на Лынько. Кашалоцік. Зноў Елизаренко, зноў абыгрывае футболіста аўтазаводца, аддае ў цэнтр на Зайцева. З мячом Мельник. Мельник можа і ударыць, мяркую я. Лынько сабе, здавалася, пракідвае, але ўсё ж такі на Елизаренку. І што? Ой! Ай, падалося. Як за шкірку небяспечна апускаўся гэты мяч, да? Так. Такі стрэл, здавалася, абман зроку. Здавалася, што гэта быў насамрэч не стрэл, але так апускаўся, што мог стаць і галявым гэты якраз такі захід мяча ад нашага футбаліста. Ну што, Ягор Кірылаў, як мы бачым, не спяшаецца ўводзіць мяч гульню, мусіць на нічыю настроіўся трактар, сігналізуе сваім партнёрам, каб ты ішлі наперад. Ну, апошнія хвіліны крыху разбегліся гульцы трактара аўтазаводца. Аўтазаводца трактара, ўсё ж такі, да, ўжо не будзем быць шмарэнцамі. Я яшчэ не вывучыў гэтую назву дасканала. Прабачце, заўзятары аўтазаводца трактара.
Ну что ж, помыляются у передачах наши футболисты, и это не подобно на их. Давай будем шчырымі. Назіралі мы безліч дакладных передач у іхнім выкананні. Спадзяюся, гэта не стане прадвеснікам нейкага такого разладу трошечку, а стане просто выключением, якое пацвердзіць правіла. Так, казали мы, что думаем, что трактор стомится, але ж вот зараз помылки пачинают робить наши хлопцы. Ну так, спадзяемся, что это просто одиночные акции. Да, настолькі памыліся мы ў перадачы, што мяч выйшаў ажно за лінію брамы. Ягор Кірылаў зноў далёкім стрэлам спрабуе яго ўвесці наперад і робіць гэта дакладна. Але забірае мяч пад кантроль наша каманда той жа серыі. Будзе цягнуць мяч на флангу, свеженькі, мае эмоцыі, можа разагнацца. Ну не, гэта была такая ўжо. Ну, здаецца, мабыць, і фол быў, не ведаю. Праз нейкую паўзу упаў Ростик Серый, таму не ведаю, шчыра кажучы, што там было. Але падымаецца з газона і працягвае прэсінгаваць якраз такі аўтазаводзец. Ну ладно, гэта парушэнне на свеженькім 23-м Андрей Панасіку, калі не памыляюся я, да. І што, Антон Сыбненко перадае мяч налева на Бурца. Там у нас ішліся і першы, і другі нумар аўтазаводца. Цікавы, да, такія нумары бачыць. Ай-яй-яй. Будь здоровы, я кажу, я табе. І што? Нельга даваць магчымасць ударыць. І да, гэта адбываецца. І трактор адкрывае лік. Хто гэта робіць? Няўжо 23-й нумар, які выйшаў на замену? Здаецца так, 23-й Андрей Панасік адкрывае лік. Вось так спрацавала гэтая замена. І ўсё ж такі свой шанец знаходзяць футбалісты трактора. І каля 10 хвілін маюць нашыя футбалісты, 10 хвілін асноўнага часу, каб адквітаць гэты мяч і, магчыма, выйсці наперад. Ну ладно, не адчаемся мы, бо каманда стварала раней моманты. Спадзяюся, працягне ствараць яна іх і зараз. Ну, давай скажем шчыра, не па гульні гэты гол. Здаецца, ўжо наша каманда нагуляла на 2 галы, але ж забівае трактор, ну... Ну, так бы мовіць, машына завялася ў рэшце рэшт, але, спадзяюся, гэта апошняя актыўная дзея будзе ад футбалістаў гэтай каманды. Далей дамінаваць будзе выключна футбольная каманда ў белых футболках, то бок крумкачы, сябры. Паназіраем, як на гэта адрэагуе трэнерскі штаб нашай каманды. Бачу, што рыхтуецца замена, толькі не бачу, хто рыхтуецца выйсці на поле. Давайте, хлопцы, нам патрэбны гола нават цяпер 2. Так само не бачу. 99-й, здаецца, нумар. Плануе выйсці. Ну, по 99-м сёння Артур Лукашевич, крайні абаронцы. Ну так, ведаеш, мабыць, незадаволены абароны нашыя трэнеры. Ну, калі ён выйдзе... Ну, ладно, давай паназіраем. Калі выйдзе, тады і будзем рабіць высновы. Трэба змагацца нашым футбалістам. Ростик Серый да апошняга і парушае правілы. У нас нет фланговых игроков, это шутки. Они выиграли всех целей. Будзе зараз. О, я бачу, ёсць заўзятары трактора на стадыёне. Нейкія такія рэдкія авацыі мы з вами пачулі. Я думаю, калі пабачым гол у выкананні крумкачоў, авацыі будуць нашмат больш актыўным, відавочным, і пачуеце і вы іх у трансляцыі. Ну што, Ягор Кірылаў рыхтуецца ўвесці гэты мяч у гульню. Вядома, спяшацца ён ужо нікуды не будзе. Як і ўся каманда ў барвова-блакітных футболках. Ну што, ці будуць пытацца гульцы трактара запаволіць гэты футбол сённяшні? Бурец з мячом супраць яго Мельнік, але перадача ідзе на Дудо. Паспее баранаў накрыць ці не? Не паспявае, але добра, што размінаецца са створам нашай брамы гэты удар. І ўжо спяшаецца наш брамнік Віталь Зыгмантович. Да, насамрэч бачым мы пяцёрку гульцоў у абароне трактора. Выбівае наш брамнік Віталь Зыгмантович за поле. Да, хаця нагоды рабіць гэта не было, ніякага фэйрплею зараз не павінна быць. І што, Бурец на роўным месцы падае. Што ты хацеў, Роман Бурец? І што, трактар зараз будзе гуляць жорстка. Гэта прадказальна, гэта відавочна, гэта мы ўжо бачылі цягам мінулага сезона. А тут ты убачыў, што ты тут убачыў? Бегаем,
Ну за што? Ну няма было. Не было жоўтай карты. Давайте будем шчырымі, будем вельмі добра, калі не завядуцца зараз на гэтыя правакацыі футбалісты нашай каманды, бо брыдкасці ад трактара гэта не навінка, а нашим футбалістам трэба трымаць сябе ў руках і ў нагах, лепш у нагах трымаць мяч. Які гром грыміць і на поле таксама гром. Ну калі шчыра, я таксама ўжо завёўся, ведаеш, накал, прапусцілі мы мяч, які быў не па гульні, і зараз спорнае, скажам шчыра, спорнае рашэнне суддзі, так, таму накал вельмі моцны. Да, таксама разам з Артурам Лукашевичем на полі з'явіцца Іван Каленскі. Ну, відавочна, трэба ўзмацняць лінію нападзення нашай камандзе. Здаецца, мабыць, пакуль што не вельмі працуюць замены, якія зрабіў Сергей Казерка, таму трэба яшчэ ўзмацняць гульню. Ну, апошнія некалькі хвілін гульня адбываецца на нашай палове поля. Гэта не тое, на што мы мусім разлічваць, прайграючы ў гэты матч з лікам 1-0, наадварот, мусім ісці ў атаку. І што, я думаю, свісток на замену дае зараз галоўны арбітр, але ж не, ў наступнай паўзе з'явяцца нашы свежыя футбалісты. І спадарня арбітарка сігналізуе, што аут на карысць Крумкачоў і дае дазвол увайсці гульню Артуру Лукашевичу. Поле пакінуў Тимофей Мельник і другі гулец пад замену гэта Ваня Каленскі, а поле пакідае Яўген Елизаренко. То бок плюс один гулец у атаку, мінус один гулец у апорнай зоне. Менавіта гэтага мы і чакалі ў гэтай сітуацыі. Ваня Каленскі пайшоў зараз на фланг нападзення, мусіць будзе ён спрабаваць працягнуць гэты мяч. Свеженькі футбаліст, хуткі футбаліст, ад якого мы чакаем выдатнага сезона ў гэтым годзе. Хочется, каб Ваня вярнуўся да сваіх пазалеташніх кандыцый, калі больш за 1,5 дзесяткі мячоў назабіваў ён за Крумкачы. Левы фланг. Ну што? Серыці падбярэ гэты мяч, але ўзняты быў раней сцяжок бакавой арбітаркай і становішча па-за гульнёй. Так, скажам, яшчэ ўсё ж такі скажам дзякуй нашым футбалістам, Яўгену Елизаренко і Тимофею Мельніку. Неблагі матч яны правялі, але ж трэба забіваць новым гульцам нашай каманды. Да, пакуль тое-сёе, ўжо застаецца плюс-мінус 5 хвілін асноўнага часу, таму калі не зараз трэба ўключацца нашым футбалістам, тое, што яны паказвалі цягам большасці гэтага матча, трэба паказаць і зараз. Толькі сканвертаваць гэтую перавагу ўжо ў лік на табло. Але пакуль на вялікі жаль бачым, што аўтазаводзец уключыўся. Так, здаецца, ўсё ж такі хвілін 8 яшчэ ёсць, таму... Добра, калі так, і што, куды выходзіць мяч? За бакавую ўсё ж такі, а не за лінію брамы і аут. У такім непрыемным месцы атрымалі мы аут, трэба яшчэ выйсці з гэтай абароны ў атаку. І свежы Артур Лукашевич шукае адрасата, ўжо добра адышоў ад таго месца, дзе мяч выйшаў за поле. Шукае коскі, і што, не паразумеліся ў простай сітуацыі нашы футбалісты, атрымалі мы ўжо аут не на нашу карысць. Ну што, нават нашыя футбалісты ўжо дапамагаюць вяртаць мяч у гэтую гульню, бо, вядома, трактар спяшацца нікуды не будзе. Трактар увесь мяч, в прынцыпе, нікуды не спяшаўся. Минут 8-7. 5-7, нешта такое. Так, але ж нашим футболістам прийдеться бігати зараз і за полем, і на полі. Галоўна, каб на гэта былі эмоцыі, але хацелася б, да, каб бегалі мы ўсё ж такі па полі. Всё, мяч выходзіць за лінію брамы і... Пабяжаў Віталь Сігмантович. Да, болбояў няма, і на вялікі жаль сам Сігмантович бегае за мячом. Вось, ну, так сабе арганізацыя матча, як мы бачым. Не на нашу карысць гэта ўсё, але ж. Быў вельмі моцны дождж, зараз якраз можа і сагрэцца Віталь Сігмантович. Трэба хутчэй яму выводзіць мяч, бо не так шмат у нас хвілін засталося, каб адыграцца. Баранов забірае верх, але за мячом футбалісты аўтазаводца. Лукашевич памыляецца ў гэтай сітуацыі. І што, Дудо цягне мяч. Ці атрымаецца яму абгуляць Зайцева? Атрымалася. Кутнік мы пабачым, але магло быць нашмат больш небяспечна. Не, сігналізуе пра тое, што ад футбаліста трактара выйшаў гэты мяч. І мы бачым, што ўжо на добрыя дзясяткі метраў мусіць бегаць наш брамнік за мячом. Ну, гэта дзе вы такое пабачыце? У другой лізе чэмпіяната Беларусі, да. Там побач, здаецца, свісласць. Яшчэ добра, што ў той раён, я спадзяюся, не прыйдзецца бегаць нашаму брамніку ў гэтых сітуацыях.
Планавалі мы з табой, што будуць нашы гульцы больш насядаць у апошнія 20 хвілін, а зараз мы бачым адваротнае. Мы атаку не можем начать. Да, і не можам выйсці са свае паловы поля нават у колькі гэтай хвілін? сітуацыі. Нешта перамянілася, да, у нашай каманды і мусім абараняцца, пакуль і што. Другі гол забівае Трактар і робіць гэта альбо наш футбаліст, альбо 23-й Андрей Панасік. Ну што ж, цікава гэтым матчы робіцца і ўжо лік 0-2 за лічоныя хвіліны да заканчэння гэтага матчу. Я б сказаў, не цікава, а сумна і самотна робіцца, але ж яшчэ ёсць 5 хвілін, верым у нашу каманду. Да апошняга, здаецца, больш няма слоту на замену у нашага трэнера і трэба ўзмацняць гульню гульцам на поле. Да, відавочна незадаволены Віталь Загматович. Па такой гульні не заслужыў ён прапусціць 2 мячы, але Трактар сваімі малалічонымі магчымасцямі скарыстаўся вельмі ўдала. Варта аддаць належнае суперніку ў гэтай сітуацыі. Мы ж свой безліч момантаў не сканвертавалі хаця б у 1 гол, але, магчыма, час для гэтага яшчэ ёсць. Толькі трэба гуляць ужо ў атаку, ні ў якім разе не трымаць мяч на свае палове поля. Тут складана адсюль будзе забіць ўсё ж такі. Ну, вось цікава, што пасля першага гала нашы хлопцы крыху паніклі. І Лукашевіч пасля недакладнай перадачы выключаецца з гульні. Ну, не падабаецца мне, як пайшоў гэты матч. Артур Лукашевіч, Коскі намікатар з мячом, ёсць аператыўны прастор перад ім, ёсць партнёры па камандзе наперадзе. Ну што гэта такое? Ну не зразумела мне гэтая перадача. Незразумела мне была перадача ногу налево, бо ў цэнтры на аператыўным прасторы быў адзін Баранаў. Навошта была эта перадача налево ў фланг? Трактар-то зараз зразумела, нікуды спяшацца не будзе. Вельмі павольна за мячом ідзе Ілля Джугір, былы футбаліст Жодзіна Южнага, які у сезоне 2019 паспеў згуляць свой дзясятак матчаў за Крумкачына. Адзначаўся голам, калі не памыляюся. Але вельмі павольна ён вяртае мяч гэтую гульню. І, здаецца, галоўнаму арбітру трэба было трошку падбухторыць, падскорыць яго. У Трактара будзе яшчэ двайная замена. Ну што, наша каманда з мячом, але атакай гэта, шчыра кажучы, не пахне. Януш Ладуцька мусіць будзе аддаваць мяч на Гардзейчыка. Справа ёсць Лукашевіч. Яму ідзе перадача. Так, пакуль не вельмі ўдала выйшаў Артур, калі не памыляюся, Лукашевіч. Коскі памыляецца з перадачай, і Бурец падбірае гэты мяч, аддае пас на Зайцева. Да, Лукашевіч. Выпустил на поле. Калі быў бы сплот, яшчэ слот на адну замену, я думаю, Артур Лукашевіч поле б, вядома, пакінуў бы зараз пасля серыі неўдалых дзеянняў у ягоным выкананні. Шчыра кажучы, не ўвайшоў ён у гэты матч, на вялікі жаль. Ну цяжка ў абарону ў такім матчы заходзіць, калі шчыра. Ну што, замена, да, у Трактара двайная адбылася. Яшчэ не адбылася, яшчэ не даў дазвол на гэта. І што, Алексей Баранаў здымае верх, Коскі таксама галавой гуляе. Ну давай. Баранаў на Лынько, той вырязае на Каленскага, але атрымліваецца на Срыбненку. Што, Зайцаў, каму будзе аддаваць перадачу, парушаюць на ім правілы Роман Бурец, і трэба хутенька ўводзіць мяч у гульню. Трэба як мага хутчэй адквітаць хаця б адзін мяч спачатку. Што, які футбаліст поле пакідае? Футбаліст пад нумарам 2, замест яго выходзіць у гульню футбаліст пад нумарам 5. Карацей, пакінуў поле Александр Данілька, гульню уступіў Владислав Костюкевич. Таксама рыхтуецца уступіць гульню Александр Томчык. Хто ж пакіне поле? Пакуль не зразумела. Нумар 2 выйшаў з гульні. Не, 36-й не замел замест каго ён уводзіў гульню. Поле пакідае хто? 7-й Мікіта Дудо. Найлепшы бамбардзір супрацьстаяння Крумкачову і Трактара якраз такі. Але сёння без ягонага гола. Хаця было сёння каму забіваць. Выдала спрацавала замена галоўнага трэнера аўтазаводца. І Андрей Панасік, здаецца, адзначыўся дублем. Ну, ці адзін аўтагол мы з вамі пабачылі. Гардзейчык на Баранова, той на Лынько. Корпусам Сергей Відал гуляе. Коскі на Каленскага. І што? Каленскі спрабаваў прастрэліць, заблакавалі ягоны гэты удар, аут на чыю карысць. Да наш там аут. Доўга думала, мусіць, раілася з футбалістамі, выглядала гэта прыкладна так. Арбітрэса. Футбаліст Трактар паказваў, што іх мяч, мабыць, яна
Але забіраємо гэты мяч Каленскі на Баранова. Лёша адвяртае на Ваню далей. Ну, Класна вырезаў у гэтай сітуацыі Лукашевич, але недакладны. Гэта перадача апынулася, да, сябры, цяжка за гэтым штосьці назіраць. прамедліў таксама наш І што? гулец. Ну, гэта фол на Алексея Баранова. Трэба хутка разыгрываць. Давайте, хлопцы. Баранов, цяжка, Лёшу трэба разбегацца гэтаму футбалісту. Овсянник налево, там хто з мячом? Трэба хутчэй. Мусіць серы там. Шукае адресата ў штрафной. І што, знаходзіць каго? Гардзейчык уже пайшоў гуляць наперад. Мяч у Януша Ладуцькі, той прастрэльвае на каго? Хутчэй! Ну што, вяртаемся мы ў гэтую гульню. Сергей Лынько забівае першы мяч у афіцыйных матчах Крукачок. У гэтым сезоне, сябры, можна трошку загаворваючы, але лік робіцца 1-2 і трэба хутчэй распачынаць гэты матч. Але трактар нікуды не будзе спяшацца. Гэта ўсім нам зразумела, але маем мы яшчэ час. Нават не бачылі мы рэзервового арбітра з шыльдачкай у руках, каб паказаць, колькі ж часу будзе дадаць до другого тайму, то яшчэ асноўны час не скончыўся. Коля пакідае у нас хто? Нумар 3, зірнем это протокол. Дакладней выходзіць. Нумар 3 Павел Лобач, але замест каго складана пакуль сказаць, не пабачыў я. І нумар 15 гэта Роман Джаглідзе. Романі Джаглідзе, прабачце мяне, сябры. Хто яго ведае? Без табло складана сказаць, насамрэч, сябры пытаюць у нас, ці пайшоў дададзены час, але халера яго ведае. Так, ужо пайшоў дададзены час. І што, Ілля Джугір поле пакідае, замест яго з'яўляецца нумар 3 Павел Лобач якраз такі. Ну што, не так шмат хвілін засталося нам назіраць у гэтым матчы, ажно 3, як мы бачым на табло рэзервового арбітра. Павінны паспець зрабіць. Ну, я спадзяюся, 3 выніковыя атакі пабачым у выкананні нашых футбалістаў. Овсянник ужо закідвае далёка наперад. Там за мяч змагаецца Лынько, падбор наш. Давай, хлопцы, давайте! Ёсць парушэнне, было яно ў межах штрафной, па-за межамі штрафной, все-таки небяспечны штрафны мы пабачым. Хаця нам з вами б хацелася пабачыць пенальці зараз. Мікіта Овсянник умее пробивать, умее забивать такие штрафные, тому чакаем. Да, ну что? Вельми накалилась гульня. Шансы адыграць гэты мяч яшчэ ёсць у нашай каманды. 3 хвіліны было дададзена, ўжо мусіць секунд 40 мінула. Але перадусім галоўнае зараз скарыстацца вось гэтай магчымасцю. Давайте, хлопцы. Ну што, хто будзе яе выконваць? Мікіта Овсянник ля мяча, і нешта яму падказвае Коскі наміката. Мабыць, якая... Магчыма, Коскі пойдзе ў стенку і будзе такім ілжывым кірпічыкам і ілжывай цыглінкай у гэтай стенцы. Давайте, хлопцы. Патрэбны гол. Да, сябры, я не ведаю, як вы, але ў мяне пульс зараз, напэўна, ну зашкальвае пад 200. Аж до дрыжыкаў, давайте, хлопцы. Выдатнейшая траекторія палёта мяча, але размінаецца гэты мяч са створам. Калі б трапіў у браму, я думаю, ніякіх шансаў не было б у Ягора Кириллова адбіць гэты мяч. Такую водичку, ну что это такое? Ну, желтая картка, докладно, правильно зрабіў арбітр. Трэба запомніць яшчэ галоўнаму суддзі і дадаць да дададзенага часу хвіліну. Да, ну што, сябры, мусіць хвілінкі паўтары нам засталося назіраць у гэтым матчы. Без табло я на вялікі жаль. Што, Коскі ўжо абараняецца і на чыю карысць аут? На карысць аўтозаводца. Але, вядома, нікуды не будзе спяшацца. Футбаліста аўтозаводца, няўжо мы пабачым Романа Бурца з мячом? Ого! Карона не ўпала з Романа і уводзіць ён мяч у гэтую гульню. Зараз будуць трымаць яны у гэтым куточку яго, але памыляюцца ў простай сітуацыі. Аут на нашу карысць. Не памыляцца. Давай, ребят! Баранов на Каленскага. Апошняя атака. Каленскі ў простай сітуацыі памыляецца. І што? Дае фінальны свісток галоўны арбітр, сігналізуе такім чынам, што трактар здабывае сёння перамогу. На вялікі жаль, да, сябры, цяжка было нам ацаніць, у якой форме будзе падыходзіць да гэтага матчу трактар.
Відавочна ў лепшай форме падышлі да гэтага матчу мы, але трактар паказаў, як трэба карыстацца сваімі магчымасцямі. Іх было 1,5, яны забілі 2. Мы малі безліч гэтых самых шансаў, але забілі толькі аднойчы. Ну што, віншуем аўтазаводзец, не ўнываем, так бы мовіць, і нагадаю, што праз тыдзень мы з вами пабачым матч другога тура, дзе крынкачы згуляюць супраць ураджайнасць. Спадзяюся, здабудзем мы ў гэтым матчы перамогу. Чакаем вас на трыбунах Стара БДУ. Сябры, не адчаюся, сезон толькі раз пачынаецца. Ніколі гэта не бывае простым. Так, сябры, гулялі, на мой погляд, мы сёння лепш, але ж такое бывае. Таму дзякую за прагляд. Дзякуй, сябры, прыходзьце на трыбуны, прыходзьце глядзець трансляцыю. Да пабачэння. Да, гэты матч для вас каментавалі я, Алексей Барысевич і Ілля Кураленко. Пабачымся, пачуемся на футболе. Да пабачэння.